Прывітанне, хлопчыкі і дзяўчынкі. Это мой першы потоковы этэр на платформе Twitch TV. Будзем знаёміцца. На гэтым этэры няма ніякай праграмы. Амаль ніколі не было. Поэтому пішыце пытанні ў чат, прапануйце тэмы для размовы і усялякія такія вось рэчы. Расей вы так усё ведаеце. Я спадзяюся, вы больш ведаеце, як стрыміць, чым я. Але окей. Зараз адключэню чат і спрабую мне чымсьці заняцца. Хаця, можа, пакуль гэта застанецца. Гэтае вогнішча. Так, якім пішыце пытанне ў чат, ці добры гук, потому што я не ведаю, ці ён добры, ці не. У меня наушнікі за 0 рублёў, так кажам. Напэвна, так, окей. Где мой YouTube канал? В общем. Окей. Так, окей, што я хацеў пакуль зрабіць для пачатку? Я хацеў для пачатку... Так, мне тут баіцца гук, таму што... Як здарачаць мяне адчуваць на вугал. Не чуваць, як быццам. Окей. Саме вы чуеце Майнкрафт. Вось, я хачу ў пачатку паглядзець, што наогул стрыміць на Твічы людзі. Ну, я не ведаю, наколькі гэта можна лічыць людзьмі. Бо всем вядома, што на Беларусі не засталося людзей. Засталіся толькі ебларусы. Але ўсё ж такі патрэбна паглядзець, з кім мне прыходзіцца канкураваць. Так, окей. Што у нас тут? Першы... Окей, я вам, напэвна, прыйдзецца мне... Окей, лепей будзе проста праз захоп экрану, напэвна. Нечага паліць. Я так разумею. Окей. Так. Мой захоп экрану. Это можно выдалить. Можно... Это захват окенца. Захоп окенца. Я хацеў з вебкай, канешне, але я не паспеў наладзіць яе. Да і калі вы зойдзеце на YouTube, то вы паглядзіце, што там за вебка. Поэтому, мабыць, і лепей без вебкі стрыміць. Потому што вебка з прышпілам. Трохі. Ой, это мой стым. Это... Так, окей. Як тут адчыніць чат? Вось праз гэту хрэнь. Я не ведаю, як адчыніць чат на Твічы. У асобным акенцы. Пагано прыйдзецца глядзець просто альтабам. Так, окей. Это можна не глядзець. Это не важно. Так, окей. Першы канал, якім мы павінны канкураваць, які таксама мае так Беларусь. Так, стоп, я не магу, напэвна, зайсці на канал, які стрыміць казино. Хаця, чаму не? Короче, не буду пробаваць. Да і, дарэчы, гэта нейкі іграманшчык з Білбету. Я не ведаю, што гэта. Welcome to чат. Я яшчэ чамусьці перазыходзіць у Twitch. Я спадзяюся, вам там добра чуваць мяне і добра бачна картинка. Я так, окей. Захоп экрану. Працуем. Так, это кто у нас такі? Такі, потому что я по аватарке не могу зразумець, ці гэта мужчынка, ці жанчынка. Ах, это, стоп, я понял. Это не Беларусь.
Гэта у нас звычайная ліцвінка, якая пераехала ў невядома куды. Так цалкам і трэба рабіць, нічога заставацца. Так, окей. Это у нас кто такі? Это весна з Великобрытанія. Якого чорта? Няўжо не засталося палешукоў? Ах. Аднім з якіх лічуся я. Ну, гэта вы можаце зразумець па маёй гаворцы, канешне. Так, вось гэта гульнявы стрымер. Беларуская, дарэчы, напісана, і ўкраінскі. Толькі окей. Мабыць, стрым ідзе? Фак, як цяжка захопліваць акенца. Без захопа акенца. Акенца. Окей, не ведаю. Згубленых кадраў 0. Клас. Толькі ён чамусь не адчыняецца. Што з твічом не так? Як вы наогул на ім сядзіце? Гэта ж немагчыма. Вот што не так? Можа перазапусціць укладку? О, адчынілася. Дурацкие эти отмычки. Я не хочу их. Ну тут не будет альманаха. 100%. Окей, гэта просто звычайны беларус нейкі, які надаў чамусьці так украінскае. Такое мы не ухваляем, канешне. Найди Полішука. Так, окей, я тут трохі паслухаў сябе. Чуваць меня амаль добра, з улікам таго, якім я тут мікрафон усталяваны ў наушнікі. А вы што думалі? Адкуль у звычайнага Полішука знойдзецца грошы на все ваши веб-камеры? Окей. Так як же цяжка зразумець, куды жмакаць, куды націскаць. Так, окей, вучуся граць дзень 35. Ну, гэта не цікава, гэта нейкі Fortnite. О, які першы беларускі моўны стрым, як я разумею. До того, каб убачыць, што там ёсць акты. Містер Богемія. Фак. Яна ў мяне на стрыме. Сорам. Які сорам. Яна ў мяне на стрыме, так? Окей, яна мне надае гледаша. Такое мы ухваляем. Вот яе мы залішваем у я не ведаю, ці будзе ли абразы чыць стараліцвінкай. Напэўна, так. Окей. Але 8 відзув. Окей, ладно. О, яшчэ адзін ЭТР. Стоп, гэта той же самы. Альбо не. Это амаль два одинаковых стримера. Дарэчы, я забыл я кое-што. Окей, я пакуль вам паверну касцёр. Вогнішча. Это и мне придется кое-что написать вам на твиче, как бы хоть нечто написали в чат. Только из зойдзе. Щоб ведаць, як тут працаваць з гэтым команд-лайном. Команднай строкой. Только бачу, як забаніць чала. Но, напэўна, гэта не тое, што патрэбна. Окей, пишите питання у чат. Замову відео безплатно. Окей, замову відео безплатно.
як же цяжка. Пытанне ў чат. Окей, ладно, неважно. Што у нас тут яшчэ? Вось я гэтым скончыў. Яшчэ адзін канкурэнт. Альбо наоборот супрацоўнік. Ми обійшли... А, ну все, чудово. Ми обійшли туди вакол ось гэтый кавалачок. До речі, він вже ще великий. Я думаю, що ми підкачаємо... Ну, ми у будь-якому випадку підкачаємося і прийдемо на Окей. гэты... Прийдемо на гэту пляцоўку експу фарміць, але зараз просто... Какую к черту экспу? Досвід? Фармім досвід у казарме. Ой, пробачте, вы нічого не бачили. Я еще что я замкнула. Фак, як ты хто такая? О, вітанкі. Шалёны пацук. Это мой першы этэр на пляцоўкі Twitch TV. Знаёміцца. Ну, гэта маяк, так званы. Каб хтосьці заглядваў, калі я не стрымлю. Так, окей. Зараз мы займаемся пошукам канкурэнтаў або супрацоўнікаў у катэгорыі беларуская мова. А таксама ты можаш завоміць відэа, які ты хочаш праглядзець зараз за мною, бо ніякай праграмы няма. Бо стрыміць гульні — это мінус контент для ўсіх. Гаварыць аб чымсьці аднаму гэта цяжка. Я бы... Прабач, але я не ведаю, што такое машнінска. Я не дасведчаны у такіх тэмах. Не машнінска. Стоп. Это некий стример, ці што? Ладно, неважно. Так, все. Я зразумеў. Правільна. Празвільна. Окей. Где мой тут? ПС. Я пакуль займаюся просто пошукам дзей, як я уже казаў. Так, окей. Мне толькі надо чат неяк взять. Ладно, пускай останется так. Так, окей. Ну, уже не так уж и дрэнна, я обгоняю некого. Кто такие? No politics and personal humiliation, the rest and fine. Фак. Теперь відавочна, чаму у него... Стоп, он пачаў 11 хвілін таму. Окей, ну, гэтага чава мы не ухваляем. Гэта сапраўды нейкі паляшук. Альбо это... Стоп, я не упэўнены, насамрэч, ён яшчэ угол можа прамаўляць. Хоць нешта. Окей, гэта яшчэ... Так, тут адразу нейрааватарка нейкая. Окей. Што у меня тут па чату? Окей, гэта, магчыма, украінец. Да, это украінец. Украінца мы ухваляем слова Украіне, але мы шукаем пляшку. Так, окей, все, я скончыў прагляд маіх канкурэнтаў. Пакуль я зразумеў, што тут толькі містер Богемія нешта звычайнае стрыміць. Это Standoff 2.
Окей, тяжко, конечно, быть стримером на Твиче. Конечно, быть стримером... Не, это белорус? А, окей. А тогда мы ухваляем нашего Литвина. На самом деле, просто есть поддел на Литвина и Полишука. Полишук — это той, кто не Литвин. Вот и все. Конечно, їх это поддел на самом деле куди тяжей. Але ён ось так вот быў скарочаны. Ах, окей. Я вам паверну, напэўна, касцёр, пакуль я не знойду, чым мы зоймемся. Так, окей. Гэта у нас працуе. Стрым на Ютабе. Так аказаўся до 0 асоб. Так, окей. Можем перайсці ў гульню, але нет, мы не будем пераходзіць у гульню. Лепей уже просто нічога не прамаўляць, чым гуляць у гульню. Гэта просто кау. Это минус контент. Окей, я могу, напэўна, нешта распавесці пра сябе. Хто я такі. Это, конечно, будзе ніяк не супадаць з рэчаіснасцю. А я паспрабую. Так, окей, я звычайны паляшук, які жыве ў Пінске. Таксама там жыве мой сябар Янка Дарашенко. Усім вядомы рэпер беларускамоўны. Дарэчы, я ні разу не слухаў ягоны трек. Давайте паслухаем трек Янкі Дарашэнкі. Я сапраўды ні разу не чуў трек Янкі Дарашэнкі. Окей, ладно. Я пакуль шукаю, працягну. Так, окей, я жыву ў Пінске. Горад сярод... Месца сярод, я не ведаю, балот. Мне трохі дрэнна з геаграфіяй Беларусі. Надо будзе пераглядзець той легендарны відэа па геаграфіі Беларусі на канале Маргінез. Калі не бачылі, то... Хаця, дарэчы... Ладно, калі не бачылі, то вось. А правда, тут усе замучана. А тут замучаны гук. Ну ладно, не важно. Окей. Все знаюць. Адзіная хата. Беларуская моўная медыйная прастора. Прычым хата відавочна на зоне. Хаця, гледачы па якому краю. Окей, я сапраўды хацеў просто паслухаць трек Янкі Дарашэнкі. Але я просто пакуль шукаю, як его канал называецца на Ютабе. Янка Дарашэнка. Пэўна, праз лацінку. Янка... Так. Ладно. Напэўна, праз Google. Прабачце, я пакуль эту хрень пераставлю. Вона вот так. Іван Дорошенко. Надо все ж таки отчинить чат на Твичи, а то альтабаться на вокалдку с Твичом не то прям, что я хочу. Окей, вот в особном окне. Кенца.
І окей, знову ж захоп екрану будзе лепей для мяне. Так, і зойдзем на і самы папулярны, хаця нет, пакуль самы апошні, каб адразу зразумець тэмп, я не ведаю, атмасферу ягоных трэкаў. Слухаем. Записываем. Перший снег ты стаяла і глядзела. Собственно, нейросетка. Першы снег быў прычынай, але ніяк не віной. Першы раз трапіў я ў вому тваіх вачэй. Просто я, просто ты, быццам нас не было. Першы снег стане чорным, калі побачыць гразь. Можа ты ў ёй Першы снег стане чорным? What the fuck? танула, можа я ёй паграз. Толькі снег не будзе чыстым па дарозе назад. Але ты, але я, просто будзем побач. Стоя моўчкі на краю, поглядам праводзіць холодную зіму. Просто будзем побач. Стоя моўчкі на краю. Нет, не насамрэч не так уж і дрэнна. Ну, потым я б такое, конечно, не слухаў, але, ну, ёсць маюцца аматары такіх трэкаў. Поглядам праводзіць Правда, для мяне гэта нейкае стараё, конечно. зіму. Падаў снег, я стаяў і глядзеў в акно. Першы снег моцна біў, як і сэрца маё. Першы раз вырашыў, мара спраўдзілася. Я і ты. Мара б светлай будучыні ў Пінске быць гэтым працаўніком у тэатры или як доме мастацтва. Я, і раптам не стала нас. Белы снег все кружыўся, прыліпае да шкла. А я жадаў сказаць цябе. Жидов, что? Дорошенко, вы не о той мове размаўляеце. Ён пакіне нас назаўжды, але ты, Габрэяў мы проста больш будзем толерантны. побач. Стоя моўчкі на краю, поглядам праводзіць Видишь, мне тут волколотых. Пробачте. зіму. Просто будзем побач. Стоя моўчкі на краю, поглядам праводзіць. Так, а теперь цікаво, забаніць мне стрым на ютабе за гэты трек? Факт, забаніць. Ну ладно. Ты адрозніваецца ад того, что я чакаў, але там жадаў. Не-не-не, там 100% было слово жидов. Я, конечно, казаў, что у меня наушники за 0 рублёў. Але... Это не супярэчыць карацей з месту. Наша зорочка. Ой, ну не зорочка. Ну, супернова. Очень красивая песня. Дякую за водку. Окей. Я ж там у стене уключен колокольчик. Колокольчик. Ну, так. Яшчэ і радыяцыя ў іх чамусьці хутчыць. Ну, гэта, напэўна, ад, не ведаю, ад асбеставых сцен у сталінскім бараке. Хаця, ні ў якіх там
Напевно, ні, не у сталінських. Напевно, хрущовських панелек. Короче, я не упевнений, в яких там стенах были белоазбест и нечто такое. И подумай, и мне все равно, что асбест не радиоактивен. Окей, ладно. Это был апошні трек. Пришли, скорее всего, сапраўды апошні. Потому что больше няма. Хотя он выпускает раз в 5 месяцев. Ну, максимум, хутка мы даведаемся. Хотя, стоп, он же снимал некий клип, как я шоу. Правда, там есть другие слой, так скажем, что клип был не заснятый, был знятый, але не засняты. Так, окей. Нейкі ўжо мабыць, менш крамольныя трекі ідуць. Альбо тут насамрэч тут усе трекі такія знаходзяцца ў пагрозе. Не для Янкі Дарашэнкі. Для Янкі Дарашэнкі ён, конечно, не можа записываць гэтыя трекі, але астатнім нельга. Это і так відавочна. Просто прыглядзіце на гэты твар. Успешны чалавек. Падмяў увесь беларускамоўны рэп. Пад сабой. Социальные сетки. Яндекс Музик. Это еще что за канал? Янка Техник? Что? Есть другий канал? What the fuck? Это третий слой Янки Дарашэнкі? Я не ведаў, што ў яго ёсць яшчэ гэты канал. Ён шмат трапляўся. Як быццам гэта ягоны галоўны канал, так кажам. Як работае iOS на iPhone 12 mini. Як куди разрешение на микрофон и камеру macOS. Нет, ну гэта канал ужо забавляе хотя б сваімі назвамі. О, што гэта? Стоп, гэта... Окей, паглядзім вось гэтую хрень. Я маю на увазе, канешне, рэп. Пінска родное место. За окном 21 век, а я на родной мове. Галоўная праблема у тым, што літаральна ёсць, напрыклад, нейкі Макс Корж, які, карацей, я вам адчыніў кое-што. Так, стоп, фак. Смотрите, все, что у меня есть, когда я буду отчинять, вот так вот. Я, конечно, не супраць, как бы ведали больше мнения, а я могу спалить нечто, то, что я не хочу спаливать. Еще есть подкаст за интервью. Я спадзяюсь, Дарашенко — это интервьюер. Окей, Макс Корж, Лун Клан. Так, напевно, ось гэтая хрень.
Ну, по типу, як патрэбна пачынаць беларускамоўнаму рэперу? Канешне, не, стоп. Зараз такі патрэбна пачынаць, зноў жа. Як патрэбна было пачынаць раней беларускамоўнаму рэперу? Фак, я... Куда яно сышло? Ну, где? Волынецкий клан. Я не ведаю, чулі вы там падкаст народнай мове? Я спадзяюся, гэта назва канала. Бо калі не, то ёсць яшчэ больш пытанняў. Ну, я сапраўды нешта знайшоў на роднай мове. Вітаначкі, шановні. Окей, гэта мы сапраўды паглядзім. Але я проста хочу ачыніць патаемную тайму аб Максе Кажа, якія былі ягоныя першыя трэкі. Які маюць на этапе 4000 праглядаў. Ну, хотя, правда, это не особно Макс Корж тут. Ён просто разом з сябрамі. Конечно, напэўна, вы і так усе ведаеце. І, канешне, гэтыя трэкі нічога не... Ну, я имею на увазе, канешне, погляды Макса Коржа ўжо змяніліся за весь гэты час. Але калі я был у дзяцінстве, то былі вось такія. Я просто падабраў тут ёсць цэлы альбом. Але чамусьці гэты альбом не прапануецца. Так шмат тут слухаць. То здесь и тут пачнецца Макс Корж. А мне подказали, куды завітаць, каб у будучыні складанасцяў не набываць. Мой не зусім. Не плаціць. Я маю волю рабіць з гэтым тэкстам. На мой пункт это тое. Альбо ты чым? А то я трохі перайшоў да Макса Кажа замест Дарашэнкі. Галявы і гроша шмат відаць, кажуць, можна не працаваць, толькі адпачываць, жыць, прыпяваць, вось такая халява. Так, стоп, тут будзе... Ці не важно. Это трек. О, Макс Корж тут. Карацей, калі вы не слухали, то можете паглядзець гэты альбом Макса Коржа. Ён цалкам крынжовы, як і мой этэр, але цалкам просто можна трохі пазнаць болей аб ранейшых взглядаў Макса Коржа. Цалкам яны не зусім змяніліся, канешне, ён больш стаў такім, ну, менш ахвяраваным, больш сканцэнтраваны на сваю сям'ю, я не ведаю. Як я разумею, ён больш все ж таки цяпер просто зарабляе грошы, чым займаецца нейкай асветніцкай дзейнасцю, хаця гэта таксама. Мой не зусім, я поглядах Кажа, але кліп бачыў. Да, кліп я таксама бачыў. Кліп насамрэч бачылі больш людзей. Але там ёсць цэлы альбом. Просто этот альбом вельмі не прапануецца на этапе, но ён ёсць на гэтым канале. А не ведаю, зможаш ли ты там знайсці? Вот, как не тут. Ось так. Окей. Слухаць Макса Коржа мы, конечно, не будем, бо все ж таки мне ёсць чым заняцца. Напрыклад, можна паглядзець вось гэты подкаст, каб даведацца больш да нашего Ліцвіна, конечно же. Ніякі гэта не Паляшук. Бо паглядзіце на астатніх Паляшукоў. То бок гэта, калі гэта і Паляшук, то гэта найвызвышэйшага ўзроўня Паляшук сярод усіх. Вітаначкі, шановні
спадары і спадарыні. Мяне клічуць Іван Дарашенко, і я распачынаю свой аўтарскі падкаст па-беларуску пра тых людзей, якія нейкім чынам распаўсюджваюць нашу беларускую мову. Усе Ну, гэта дакладна не я, бо я размаўляю на старалітоўскай. Ладно, нет, не старалітоўскай. Это... Карацей, меня не залічвайце. мае сацыяльныя сеткі, а таксама сайт Даната, дзе можаце падтрымаць грошамі, ёсць у апісанні гэтага Нават у мяне няма сайта, где можна падтрымаць грошамі. падкасту. Ну, ўсё ж таки забыть зрабіць Прыехала. хоць нешта. веру ў сваё пакаленне, сярод яго жывуць існыя геніі. Я веру і малюсь, мы збудуем лепшую Беларусь. Усім прывітанне, Без каментароў. шановнае гаспадарства. Сёння у Найлепшую Беларусю, конечно же, у Польши. Ты меў на ўвазе. мяне ў гасцях Ну, конечно же, мы не порушаем территориальной целостности Польши. дзяўчына, якую, мабыць, вы ўжо ведаеце, якая вырабляе цікавыя і цудоўныя каверы і пераклады знакамітых песень з мультфільмаў, а таксама з аніме на беларускую мову. Тое, прывітанне. Вітаю. Ну, калі ласка, окей. увогуле распавядзі, кім ты сябе лічыш, кім ты ўвасабляеш сябе, творчым дзеячам і як беларуская мова прыйшла ў тваё Та я прослухаў, хто гэта. Ладно, потом даведаюся. выкарыстоўваеш. Ну, толькі што ты сам распяваў тое, кім Карацей, гэта некая з'яўляешся. тыктокерша. Я думаю, што я творчая адзінка, якіх шмат у нас у Беларусі. Я ўвогуле не абмяжоўваю сваю творчасць толькі спевамі ці перакладамі. Я яшчэ малюю. А, стоп, это некая... Тоя. Это ее назва? Ладно, все ж таки загуглю. Фак. Что это за хрень? Тоя. Окей. Это магазин монтажных пистолетов и инструментов. Окей. Бярем подкаст у яе. І таксама Перакладчыца, спявачка і тиктокерша. Ну, то бок уже больш унесла аклад у асвету, чым я. Это добра. Але спадзяюся, яна хаця б зарабляе некалькі грошаў ад сваёй дзейнасці. А не працуе там у, не ведаю, у офісе нейкам. развіваю нейкую свой сусвет маленечкі, у якім я таксама стараюсь прасоўваць беларускую мову. Усё ў гэтым ключы. Вось, беларуская мова з'явілася ў маім жыцці даўно, але У маім жыцці беларуская мова з'явілася 6 месяцаў таму, калі што. у аб'ёме, канешне, яна ёсць у кожнага беларуса, калі Прабачце. мы вывучаем яе. Я не сірот. Я сапраўды паляшук. Калі што. Это ніякай не жарты. У школе. Шэй за ўсё не. Ну, цалкам-то, даже нават калі і не, то калі яна працягне рабіць усё добра, то галоўнае, каб ей падабалася, карацей. Хаця лепей ўсё ж такі трохі быць, карацей, трохі працаваць не на беларускамоўную аўдыторыю у такім выпадку. Хаця, карацей, ладно, я нешта заблытаўся ў сваіх поглядах. Все ж таки я звычайны паляшук, што які я маю голас перад, як я там што завуць, Тоя. Карацей, Тоя, гэта сапраўды стара ліцвінка. Конечно, было б добра яе знайсці. Тоя.
Мабуть, праз Ютаб. Прабачце. Прабач, мой адзіны глядач. Сапраўды ёсць канал на Ютабе. Надо подпишусь. Вот и ролики есть. Конечно, хотя прогляды, конечно, меньше, чем у Маргинеза. Ну ладно, напевно, надо нешта дрэнна робіць, калі прагляды менш за Маргинеза. Хотя, ну, все ж таки, поглядим бусти. Так, я могу вам включить, калі што, эту хрень, як она, захоп экрану. Spotify. Я уже этап знайшоў. Калі гэта калыханка. Так, а тут трохи, які у меня все есть. Так, у меня нема Spotify. Надо даведацца, ці гэта так тае ж самае тое. Ці гэта тае самае тое. Я раблю пераспевы і пішу песні на беларускай мове. На каву. 10 подписчиков. Тут не шмат контента. Хотя не, я пераблытаў. Это запіненый пост. Новый микрофон куплены. What the fuck? я бачу просто блюр, що там отель Хазбік. Oh shit. Here we go again. Те ж саме. Окей. Ну окей, не ведаю, саме, що тут яшчэ казаць. Просто яшчэ адзін беларускамоўны блогер, які я не ведаў дагэтуль. Мабуть, все ж таки подписаться на нейкія такія ось звычайныя рэчы, якія я не ведаю. Звычайных аўтараў. Forgotten Island і Island. Надо все ж таки зацаніць нешта. Адрэагаваць. Надо все ж таки нешта новое взять. My Little Pony. Нет. Ну, русалочка. Я упомяну, что русалочка. Будьте добры. Але я не разумею, як свет, што стварыў такую прыгажосць, можа быць дрэнна. Ты паглядзі, праўда ж краса, хіба чаго можа тут не хапаць, хіба не я пра каго кажуць, што маю ўсё. Ты азірні, скарбы вакол, колькі ж багацця ў пячоры адной, скажешь, зернувши навстяж. Так, Окей, я просто разумею, что я не хапаю подсосаться кому-нибудь. Яна цалкам робіць добрый контент, але, ну, по типу, я просто нельга знайсці на Ютабе. Нельга знайсці нігдзе, акрамя як праз гледача гледача пад імём Шалёны Пацук. Шалёны Пацук. всё яна, просто просьба прылад разнастайны, невядомага. Хотя стоп, я ж есть ТикТок. Что я на ТикТоке? А ось я просто ТикТок тогда не рекомендую. Ну, сапраўды, тут, як я разумею, для ТикТока маленькие прогляды. Я в ТикТоке не сяджу. Але для ТикТока это маленькие прогляды, як я ведаю. Популярные. Хотя, то есть и некие відео, які
попали ў рэкі. Фак. Як дзвенкай не есть дастэпты. Фак! Зашыніў. Окей. Тэхнічны перапынак. Я з вами, але я зачыніў браузер. Так, што там? Нешта знайсці беларускамоўнае, это той яшчэ выклік. Ну, сапраўды, мне просто Маркінез не потрапіў Маркінез толькі праз яго расейскамоўную. Не расейскамоўнае, а расейскамоўнае название відэа. Назву відэа. Так. Щось у меня мозг зламаўся. Не памятаю, што гэта было за відэа. По-моему, ягонае самае папулярнае відэа, і оно ж на расійскай мове. Ну, назва на расійскай мове. Само відэа, канешне, на беларускай. Поэтому, да, YouTube не прапаноўвае беларускамоўнае відэа толькі праз байтовыя назвы. Окей. Зараз паверну все. О, у меня же есть гісторыя браузера. Гісторыя. Окей. Знову захоп акенца. Ой, не захоп акенца, а захоп экрану. А потім я паспрабую все рабіць праз браузер. Мне просто не хочется неяк там разбирацца, як там захопліваць акенца. Хутка. Тик не есть доступно. Короче, я не ведаю, чаму тут няма гуку. Напэўна, просто выдалілі... за аўтарскія правы, скорей, хутчэй всяго. Ну да, хутчэй всяго за аўтарскія правы. Окей, ладно, повернемся да майго, да той... Да таго інтэрв'ю. А вось яно. Так, окей. Свой сусвет, Короче, я погляжу ейны контент на ўсіх пляцоўках. Мабыць, лайки поставлю. Падабайкі. У меня уже язык заплятаецца. маленечкі. Так шмат. Я таксама стараюсь прасоўваць Пиздеть. беларускую Прабачце за лаянку, конечно. Такое мы не ухваляем. мову. Усё ў гэтым ключы. Вось, беларуская мова з'явілася ў маім жыцці даўно, але у пэўным аб'ёме, канешне, яна ёсць у кожнага беларуса, калі мы вывучаем яе у школе. What the fuck? Я вывучаўся ў школе. Колькі гадоў? 9 гадоў. І магу з упэўненасцю адказаць, што ні ва адной школе не вывучаюць беларускую мову. Яна вывучаецца толькі як прэскрыптыўна. Прэскрыптыўна гэта не вывучэнне мовы. І адзіны навык, які ты атрымліваеш, так гэта... Ты нават і пісаць не навучышся. Я быў у 3 школах, і ў 3 школах мяне навучылі беларускай мове. Гэта поўны шчыт. Нельга навучыцца беларускай мове праз школу, толькі праз бацькоў. Ну, альбо, если ты аматар БДСМ, то можаш сам за чымсьці я вывучыць. Такія, канешне, людзі, напэўна, ёсць, але іх меншасць. Большая частка праз бацькоў. Школа тут нічым не дапамагае. А наадварот, яна больш схіляе да расейскай мовы. Пры вывучэнні беларускай мовы ты наадварот страціш беларускую мову у сваёй штодзённасці. Наадварот, яна забіраецца з твайго мозгу. Я навучалася ў беларускамоўнай гімназіі, таму... Стоп. Ну, вось так і звычайна. Хаця нават і беларускамоўнай гімназіі. Хаця, гэта ж серада. Ладно, прабачце. Я просто не праглядзеў далей.
Але ну ўсё ж такі. Большая частка мовы вучыцца ад бацькоў. Хаця тут ўсё ж такі серада таксама. Проста я не ведаю, як там у гэтай беларускамоўнай гімназіі. Там ці ўсе сапраўды гавораць на беларускай мове, ці гэта так чыста. Карацей, я просто не ведаю, прабачце за тое, што не даглядзеў. Вельмі шмат было беларускай мовы ў маім жыцці, і таму любоў да беларускай мовы яна сыграла сваю ролю у стаўленні маім да ўсяго, што яе змяшчае, да кантэнту з беларускай мовай. А перакладаць я пачала спантанна вельмі так. Бо аднойчы мне было проста нудна, няма чаго рабіць, я вырашыла перакласці свой любімы. Ну таксама і я. Было нудна, нічога рабіць і стрымы на твічы. Ой, у меня мінус тер? Хаця, напэўна, не. То у меня заўсёды твіч чамусьці падлагівае. Мультфільм на беларускую мову. Ну, гэты пераклад першы, канешне, ён быў не вельмі якасны, яго я нікуды не выкладала, але потым я вырашыла, чаго рабіць што-небудзь яшчэ. І так я пачала рабіць больш, пачала знаходзіць людзей, якім таксама гэта цікава, сваіх сяброў неяк да гэтага. Быў бы гоблінскі пераклад невядомага мультфільма. Прыцягваць у гэтую секту. Развівалася ўсё. Я рабіла каверы, пераспевы, я бачыла, што гэта людзям падабаецца. Пераспевы з анімэ, якія... Пераспевы з анімэ. Я спачатку проста рабіла нейкія просценькія відэа, потом пачала рабіць субтытры, рабіць штосьці больш якаснае, больш укладвацца ў запіс, больш сядзець над кожным пераспевам, больш нейкія прыёмчыкі засвойваць, каб гучала якасней. Закранем тэму пераклада. Вось ты менавіта перакладаеш тыя песні, якія выконваюцца ў арыгінале на ангельскай мове. То бок ты перакладаеш... Не заўсёды, не заўсёды. Яны... Нічога каментаваць, то асабліва. Ангельскамоўныя, там нейкая... Слухаем, просто. Некалькі разоў я перакладала з рускай, таму што я не змагла знайсці на арыгінал, напэўна, вось... Original Post. Я не знайшла пераклад, які быў бы не Джекіо. Ну, і гэта не важна. Я яшчэ рабіла кавер на песню з мультфільма «Анастасія», просто таму што мне вельмі падабаецца гэтая песня, як яна гучыць. Ну вось, калі ты бярэшся за пераклад песні... Я трохі падвялічу хуткасць, бо мне проста цяжка слухаць гэта не на хуткасці падвышанай. Ну, не расейскай. Ты перакладаеш з арыгінала адразу на беларускую мову, ці ты перакладаеш на расейскую, а потым ужо з расейскай на беларускую? Я заўжды... У мяне не такі высокі ўровень ангельскай валодання. Я заўсёды маю... Пад рукой... Зараз будзе цікава. На рускую, і потым я ўжо не... На мой конт гэта неяк неправільна. По тыпу... Это не так уж и тяжко перакладаць адразу з ангельскай на беларускую мову. Конечно, ладно, конечно, відавочна, што прыйдзецца праз перакладчык, ўсё ж такі. По большай частцы. Ну, але чым больш у цябе будзе практыцы, тым болей будзе якасней. Конечно, відавочна, што ангельская мова адрозніваецца, но але ангельская мова ў фільмах і мульціках это ж вельмі лёгкая рэч. Наш там нейкі там... Ну, хотя... Я хотел провести пример Стивена Хінга, но я просто разумею, што Стивена Хінга таксама там лёгкая ангельская мова, як я разумею. Няма ніякага Стивена Хінга, відавочна на палічкі. Ну, але просто на мой конт гэта нейкі неправільны пайплайн. Творча яго вычварэнскі перараблю, каб ён гучаў так і мне даспадобы. Ну, просто вось існуе такі факт, што беларуская мова, яна вельмі гібкая, таму што ёсць шмат дыялектавых словаў, якія можна, напрыклад... Трохі дзіўна. Ну, я ўсё ж такі, калі гуляю ў гульні, я ўсё ж такі стараюся перакладаць з ангельскай на беларускую адразу. Окей, ладно, пройдем далей.
есть одно российскомовное слово, якое можно заменить 10 белорусскими. Хотя, это, конечно, ўсё ж таки неякасны пераклад атрымліваецца. Але, ну, я таксама есть шмат часу, каб прапераглядзець усё. Это экспромтам. Вось ты згодна з тым, што мова ўвогуле нагібкая для перакладу, для напісання тэкстаў для песень і ўвогуле для выкарыстоўвання ў гаворцы? Ну, скажем так, для выкарыстоўвання яна вядома вельмі Ну, тут пошли тейки о том, что белорусская мова вышэй за все астатнія. зручная, але ну гэта трэба натаскацца, каб ёй так валодзіць, каб ужываць усё тое багацце, што яна нам пакінула. Бо вельмі шмат людзей яны карыстаюцца далёка не ўсім тым арсеналам, які ёсць у беларускай мове, у дыялектамі, усім гэтым астатнім. Гэта трэба Сапраўды, я ведаю, где 100 слоў па-беларуску. Складанасць перакладу на беларускую з'яўляецца ў рыфмах. Вельмі некаторыя словы вельмі складана зарыфмаваць, бо іх рыфма, ну не складваецца рыфма, бывае так. Ой, что там? Я про промежный этап зараз не знаю. Ну, я так само не разумею. Просто, ну... А во што? А трэба неяк зарыфмаваць. Ты шукаеш нейкі аналаг гэтага слова, спрабуеш неяк перафразіраваць, сінонім, ці неяк яшчэ і просто вот для мяне гэта складанасць, гэта цяжкасць знайсці рыфму. І ёсць такі нават сайт, дзе можна падабраць рыфму на беларускай мове да слова, але ён, ну, такі Неякасны, да, скажем так. не так, каб неякасны, ну просто ён ўсё ж такі чалавечы мозг лепей працуе, чым сайт, я лічу. Ну, лепей выкарыстоўваць нейронку, конечно. Я упэўнена, лепей справіцца за нейкі там сайт. А калі ты бярэшся за твоя мэта гэта перадаць думку песні ці паказаць тое, што яна можа гучаць беларуску па-іншаму? Ну, Так, гэта які год тада? Пераклад Гэта год яшчэ да нейронак, прабачце. іншым такім вось словамі, але каб захаваць асноўную думку, якую уклаў у аўтар пры стварэнні гэтай песні. Ведаеш, я часова змяняю да непазнавальнасці тэкст. Я за сабой такое заўважыла. Што, ну, гэта мастацкі пераклад. Ну, цалкам такі патрэбна рабіць, конечно. Мастацкі пераклад. Мне за гэта ніхто не плаціць. Я маю волю рабіць з гэтым тэкстам усё, што я палічу патрэбным. Захачу дадаць да туды больш драматычнасці. Хаця, калі гэта... Да не, я не буду нічога гаварыць. Захачу дадаць менш, дадам. Просто, Все добра. ну, а чаму б не? Гэта такая моя аўтарская інтэрпрэтацыя кожны раз. Я стараюся прыўнесці нешта новае ў кожны пераклад. Вось просто твой нядаўні кавер на песню «The Adventure Time». Гоблінскі пераклад. Час вандроўкі, прыключэнні, мандравання. Час прыгоды, да. Мне здалося, што там ты захавала амаль усю думку гэтай песні, і яна гучыць Ну, так, вельмі так. цудоўна. Я пастаралася захаваць усё як ёсць. Вельмі перадала вось усю важлівасць гэтай песні, увесь такі вось сэнс і вайб. У вас там мікрафон не шуміць? Вось цяпер давай пройдземся па тваім аўтарскім творам. Я ведаю, што ты пішаш вершыкі. Окей, ўсё добра. Я вершыкі я хутчэй пішу адразу песенкі, таму што вершыкі я не пісала ўжо вельмі даўно асобна ад музыкі. Я заўсёды я не ведаю, мяне часова выходзіць так, што я пішу спачатку музыку, потым да яе неяк накладваюць словы, а часова бывае, што я пішу спачатку нейкія словы, яны ўжо ў галаве неяк так гучаць, і я ўжо пад іх падстрайваю тое, што можна зрабіць з музыкальнага боку. А што нараджаецца раней, тэкст ці рытм нейкі? Калі як? Па-рознаму. Ну, у тебе ёсць нататнік, у тебе ёсць нататнік, дзе ты записываешь нейкія радочкі, а потым бац, у тебе з'явіўся ў галаве нейкі... Так, какие уведомления в чате. Подкаст довольно старый, тогда нейронки были не такие. Ну да, я так поглядел, что 23-й год. Тогда яшчэ зусім мне было не той час. Каб хоць нешта пісаць у ChatGPT па беларускай мове, на беларускай мове. Рытм, і трэба вось гэта запісаць. Напрыклад, скажу так, што песня «Не ведаю», якую ўсе вельмі любяць, як я заўважыла, яна нарадзілася з музыкі перш, а потым да яе дадаліся словы. Гэта там, Что я не ведаю. Так, адразу 3 розных экземпляра. Возьму з гэтым. Мінус вушы. Пашыранае інтэрв'ю зараз адбываецца. Мак. Аліпов там быў.
Ну, топчик. Слухать не буду ніколи. На репіті. Нотатник, ось у тебе є нотатник, де ти записуєш які радочки, а потім бац, у тебе з'явився в голові який ритм, і треба це записати. Наприклад, скажу так, що пісня «Не ведаю», яку всі вельми люблять, як я зауважила, вона народилася з музики перш, а потім до яе додалися слови. Це там, де ти несеш старий куферок. Я несу старий куферок, у їм на солки і чареліки. Ящик Пандори. Спочатку я награла Точніше, акорди, потім пробачте, я за Росію. слови. А другая песня, гэта Ла. «Корабель». Мне уже язык заплетается стримить 1 годину. Это ж так шмат. Викшталцовувала все, потім почала писати музику, я ще горше все стало, бо музика так само не одразу. Ну, ти починала писати російськомовні пісні, у тебе нечто є творожний сирок, так само Так. таки... Творог, каких что-то творожный сырок, что? Мне бы упасть, Мне бы упасть, А, забыться. Инсульт? я її написав в 2015, Не написала в інсульт. 2017. Кстати, це моя самая перша пісня, яку я ввогуле показала неяк інтернету. Ну, Ось ось ні. мені сподобалося з твоєї ранішньої творчості творожний сирок. Творожный сырок с ароматом ванили, молись за меня, чтобы опять не избили. Вельми судовна пісня, насамрэч. Всім відомі білоруські сирки. Хочеться ніяк... Ну, воно натхняє не щось зробити. Такое, ведаєш, пишеш музику, текст, усе це робиш сама. У тебе ніяка є музична освіта, адукація. Можна сказати, що так, бо я закончила музичну гімназію, отримала диплом, у моєму дипломі за базову едукацію, є пометочка, що я засвоїла сольфеджіо, музичну літературу, хоровое дирижирование, фортепіано, вокал, все это. А якими інструментами ти володаєш? Ось сопрано Я, ти можеш взяти і на їх заіграти. Гітара, блокфлейта, гэта я сама вучылася, гэтага мне ў музычнай адукацыі мае не ўчылі, я сама навучылася, і піяніна, але я піяніна вельмі не люблю. А Я що не ти маю пораєш, особливо ось, знаю. коли нас, наприклад, слухає некий чоловік, який жадає вивчитися на, ну, некий інструмент, скажімо так, почати грати на інструменті. Так, мабуть, там вже нічого в чаті. Скриня, напевно. Так. Што лепей, займацца ось самаадукацыяй ці пайсці ў нейкую музычную школу на музычныя курсы і там гэта ўсё пачынаць вучыць? Ну, гэта залежыць Я просто наколькі сур'ёзна толькі 6 месяцаў таму вывучаў нейкі лексікон беларускі. Поэтому я трохі застаўся ў тым перыядзе. музыку ў сваім жыцці інтэграваць. Калі гэта так хобі, то можна самому. Калі ён хоча неяк далей потым ісці па музыцы, то можа лепей з нейкім настаўнікам пазаймацца. Бо ну, не ўсё можа быць зразумела, калі ты пытаешся саматугам у гэтую бездань нырнуць, бо гэта вельмі шмат інфармацыі на самой справе. Так, мы удакладніліся. Тэксты пішаш сама, музыку пішаш сама, записываешь. Записываю таксама сама. Чалавек-аркестр. Чалавек просто вось такі, ведаеш, саляначка, дзе ва ўсіх творчых праявах ён усё сам. А ты нідзе не працавала з нейкім гурточкам, напрыклад, ну, ты не меркавала нейкі там зрабіць творчае аб'яднанне, ці вось... Творчае аб'яднанне ў Беларусі. І будзе лепей. Напэўна, гэта яшчэ мой такі творчы гонар, што я хачу зрабіць менавіта так. Потым вас усіх накроюць. А калі яшчэ хтосьці будзе ўмешвацца ў гэты працэс, то я, мабыць, буду сабе адчуваць не так комфортна, бо гэта такая ступень даверу, калі ты давяраеш расказваць пра сваю творчасць, пра свае нейкія задумкі, нават паказваць камусьці тэкст, свой тэкст, ці сваю дэмку даць паслухаць. Гэта такая ступень даверу даволі высокая. Ты, можа, пагадзішся са мной, як творчая Згодны, адзінка да, таксама. я таксама. У меня есть два чалавекі. Ну, па-першае, суседзі, якія Ну, жывуць у маім доме, яны чуюць усе мае творчыя праявы. Гэта ім ужо я навязваю, таму што ну немагчыма так. Вось і некалькі чалавек, якія чуюць усё. Суседзі Янкі Дорошенко такія. Блядь. Я шліфую увесь матэрыял, дам паслухаць пэўным людзям і вырашу сам гэта зрабіць. Я часова выкласці. нават нікому не даю слухаць, я просто пакідаю на нейкі час і потым сама слухаю і думаю, блін. Ну, бывае такое, што ты вось паслухаеш і скажаш, блін, як я мог такое напісаць? Там праз Ну, некалькі... Ну, так, ёсць такое, так. ведаеш, эйфарыя, калі ты стварыў матэрыял, ты ходзіш, слухаеш 3 дні, 4 дні, тыдзень, потым пра яго Так, так, так. забываешся, потым выключаеш у тебе, блін, як такое мог я напісаць? Фу. Недарэчнасць на недарэчнасць. Ну, ёсць Што такое. чуеш, і што ўжо нічога нельзя зрабіць. Сам працэс вось стварэння тебе прыносіць кайф, вось ёсць людзі, якія кайфуюць ад таго. Поэтому надо и выкладывать свои проекты у свет, Тебе больш цікавіць вынік, каб другие побачили гэта першыя 4 дні і потом забыли Сам про іх. працэс гэта свайго роду такі вызаў, такі чэлендж, калі Ну, ну, гэта складана, Глядзелі. але гэта вельмі цікава, я так скажу. Гэта не заўсёды проста. Часам гэта натхненне. Тады гэта лёгка, тады гэта вельмі прыносіць такое задавальненне проста і ў працэсе, і на кожным этапе. Калі вось бывае так. А калі некалі бывае, што наадварот, ты хочаш нешта стварыць добрае, такое, што прям а не атрымоўваецца. І вось тады гэта складана. Ой, кстати, у вас неяк ціха, напэўна. Просто нічога не Пробачце. атрымоўваецца. Мой нататнік падказвае, што ў цябе ў 2022 Ой. годзе, прыкладна восенню, Я выйшаў зараз свой першы дэбютны Так, сольны кастрычніку. музычны альбом. Калі ласка, Мгм. распавядзі, што гэта за альбом, дзе яго можна паслухаць, з якіх трэкаў ён Няхай складаецца, і застанецца што так. аднесці Я слухачам яшчэ таго альбому. больш. О, з задавальненнем. Калі ласка, я тебе уважліва слухаю.
Я вельмі хацела выпусціць, у мяне ва ўсіх спісах, што зрабіць за жыццё, ёсць радок выпусціць музычны альбом. І нарэшце моя мара спраўдзілася. Я альбом гэты записывала, ўсё рабіла самастойна, вельмі доўга, у перерывах паміж вучобай і просто нешта записывала, нешта Нехай застанецца так. Ён складаецца здаецца Потом перагляджу песень, кожная недзе па хвілін у запіси. 2-3, самая доўгая 3,5. Ён называецца «Падарожнікі». Гэта назва адной з першых маіх песень, якую напісала на беларускай мове. Песня «Падарожнікі». Яна адкрывае гэты альбом. Я пайшла ў адрыў з эксперыментамі, я лічу ў гэтым альбоме, бо якраз у той момант, калі я яго записывала, звадзіла і ўсё астатняе, мы ва універсітэце вывучалі, як правільна звадзіць музычныя кампазіцыі, што рабіць з імі. Я ўсё гэта выпробавала на сваіх уласных трэках, старалася неяк гэта зрабіць правільна, не заўсёды атрымоўвалася. Некаторыя нават людзі думаюць, што мне варта зрабіць рэмастер, але я не згодна катэгарычна, бо гэты альбом, можа быць, ён не дасканалы, але ён такі, які ён ёсць. Вось, першая песня гэта «Падарожнікі». У зорным свеце дрэвы неба падпіраюць. Яна такая дынамічная, я скажу, вельмі у ёй ёсць дух прыгодаў. Я нават склала на сваёй старонцы ў кантакце, дзе я вяду суполку, прысвечаную маёй музычнай творчасці, я склала такія эстэтик лісты, дзе фотаграфіямі я перадала эстэтику кожнай песні ў гэтым альбоме. Думаю, можна уявіць сабе меч, ноч, там касцёр нейкае вось такое, досвітак, усё ў гэтым родзе. І гэтая песня, ну, яна для мяне Прабачце, што я нічога не прамаўляў. Я тут. Значыць, бо кожны раз, калі я яе слухаю, яна адклікаецца ў душы, і мне хочацца пад яе нешта такое дынамічнае рабіць, кудысьці бегчы, штосьці рабіць там. Я, правда, трохі праслухаў, там нейкі альбом яна записывала ў універсітэце. Цікава, канешне. Там нейкі падарожнік. Слухаць не буду. Ну, нешта вось такое. Я магу памыляцца наконт наступнай песні ў альбоме, але мне здаецца, што гэта песня будзе, не ведаю, ну, я буду парадак трошки парушаць, не ведаю, гэта песня такая chill, vibe. Я памятаю, тут пра рэмастэры сваіх песняў гаворыць. І мой любимый атмасфера, гэта моя любимая атмасфера, гэта цягнікі, гэта станцыі, дзе цягнікі ходзяць. І я на поўную выкарыстала усялякія гукі цягнікоў у гэтай песні, каб пагрузіць слухача ў... Я бачу, што у вас там шум у мікро. Прабачце, зараз шукаю шумадаў. Крэмавы. Да, у вас тут шум. Ось гэта экран. Спадзяюся на... Окей, цвер лепей. Ці такі колер какавы, але, ну, такі светлый, і сонца. Сонцу. Неяк так. Соника мы ухваляем. У ёй мінімум усялякіх электрычных інструментаў, усякіх акумулятараў. Так, окей. Да, я сам не слухаў. Там толькі гітара, голас, шейкер, амаль што ўсё, ну, эфект. І за гэты кошт яна больш за ўсё людзям падабаецца. За яе простату і за тое, што яна кароткая. Яе вельмі проста паўтарыць, калі ты умееш трошки іграць на гітары. Так, наступная песня, про якую я хачу... Лепей бы яны і гачы дарабілі бы. Ладно. Гэта ўжо маё. Хаця, мабыць, я буду рабіць гачы на яе. Это цалкам можа прынесці яе папулярнасць. Распавесці, гэта «Цытрына з мёдам». «Цытрына з мёдам» — гэта вельмі персанальная песня для мяне. Несецца ў небе хмар поток, нястрымны як жыццё. Ну і дарэчы, гачы з жаночым голасам, гэта ж адразу плюс каму ж брутальнасць, я не ведаю. Хто будзе слухаць жаночыя песні, але калі гэта гачы, то... Яна таксама павінна перадаваць атмасферу леташняй навальніцы, калі ты сядзіш у сябе на дачы і п'еш гарбату, а лье дождж, і ты адчуваеш, што ты ў бяспецы, а вакол цябе бура, і гэта неперадавальнае адчуванне, і я лічу... Дзе замаўляць гачы? Ну, пакуль тут няма ніякага спіса. Ты за Раурус дрыхва? Я нешта ведаю, напэўна. Так, зараз. Няхай так будзе адразу. Старажытная Беларусь. Окей. Напэўна, я паспрабую
зрабіць нейкі гаджет на гэта, калі вы так жадаеце. Я, правда, толькі адзін гаджет зрабіў, і тое яно не вельмі якаслівае. Так это адны і той же. Окей. Нема ні... Окей. Замовлен заказ. Замовлено. Яна таксама павінна Окей, зрозумів перше. Я, конечно, у Гатши толькі адзін трек зрабіў, і то ён нават мне не падабаецца па якасці. Да і там звук не выраўнены. Але з гэтым я паспрабую лепей зрабіць. Там знайсці больш сэмплаў, больш чуць, паглядзець, якія гайды, так кажам. перадаваць атмасферу леташняй навальніцы, калі ты сядзіш у сябе на дачы і п'еш гарбату, а лье дождж, і ты адчуваеш, што ты ў бяспецы, а вакол цябе бура, і гэта неперадавальнае адчуванне, і я лічу, што яно вартае таго, каб быць адлюстравана ў песні. І гэтая песня напісалася для мяне вельмі лёгка, на здзіўленне, але я яе вельмі доўга рэдактыравала. Я ўсё яшчэ не вельмі задаволена тым, як яна атрымалася ў мяне, але яна таксама ўсім падабаецца. І яшчэ цікавы факт, часам я забываюся словы гэтай песні, хаця я яе напісала. Гэта смешна, я лічу. Сярод гукаў, танцу, смеху, мне месца няма, як заўжды. Ніхто, гэтая песня таксама напісалася лёгка, і карабель, і цытрына з мёдам, і ніхто пісаліся амаль што ў адзін перыяд, некалькі месяцаў запар, яны напісаліся самі сабой, я тут ні пры чым, вось. І яна... Добра, калі маеш такі вось творчаскі запал, і калі ён не прападае цэлыя месяцы. Это цалкам вот такія запалы, знову расіізм, я не ведаю, як это. Короче, просто такі вось творчаскі матывацыя, калі яна з'яўляецца, надо патрэбна рабіць, конечно. Відавочна, яна пра адзіноту, яна пра нейкія падлеткавыя годы, калі ніхто з табой не хоча сядзець, ніхто з табой не хоча мець зносіны, ты такі ўвесь... Ну і калі ў цябе там перыяд, как раз таки у зняпада, то патрэбна просто чакаць, нічога дрэннага не рабіць. І просто, я не ведаю, чакаць. Мотны, і гэта трэба гэты боль выказаць у музыцы. Ну, конечно, калі ты... Ну, чакаць гэта не азначае цярпець, калі што. Здалося мне гэта ўдалося, гэтай песні я задаволена, як яна атрымалася. Але некаторыя людзі кажуць, што там гук недасканалы, нейкі такі дзіўны, але я лічу, што так трэба. Бо адна песня павінна гучаць неяк па-асабліваму. Не так, як астатнія. Я проста трошачкі прыглушыла вакал, трошачкі падрэзала там верхнія частоты, і мне здаецца, што яно гучыць нармальна, як яно атрымалася. І яшчэ мне падабаецца... Нормально. Не цягамотнае, ой, пра самоту, значыцца, ой, нешта павольнае, нешта такое. Не, я зрабіла яе такой дынамічнай, амаль што вясёлай. Так, і пра песню «Мой карабель», які вось завяршае альбом увогуле. На прыстани старой, дзе плюскаецца ноч у празрыста шэрых хвалях, дзе топіцца туга. Цікаўны факт. Я паглядзела серыял «Наш сцяг азначае смерць» і вырашыла, вось села пісаць песню, і такая, якісьці вайб атрымоўваецца літаральна як у гэтым серыяле. Просто там... Стоп, это серыял? What? За серыял такі? Як яшчэ раз? Серыял «Наш сцяг азначае смерць». Наш сцяг азначае смерць. Так, стоп. А, стоп, гэта, напэўна, на расейскай мове. Ладно, попробуй так. What the fuck? Что это за тайное послание? What the fuck? Потаемное послание некое. Это я люблю Беларусь. Як там это кодовая фраза Калиновская. Это взять на заметку, на нотатник.
І, і вирішила, ну ось я сіла писати пісню, і така, блін, якийсь вайб атрымоўваецца літаральна як у гэтым серыяле. Просто там, сюжет у тым, што чалавек, крызіс сярэдняга веку, ён уцякае з свайго мінулага жыцця і становіцца піратам, і там карабель, мора, ўсё ў гэтым вось напрамку. І я такая, блін, падыходзіць. Я ўжо астатні астатак песні пісала з думкай, і я атрымала ў галаве гэты вобраз гэтага галоўнага героя, які уцякае ад таго мінулага жыцця у свет прыгод, у свет небяспечнага мора, у буру, у там 9 вал і ўсё астатняе. Я лічу, што мне атрымалася перадаць нейкі такі марскі дух, які я хацела перадаць у гэтай Голландскі вал. Не лічу, што тэхнічна гэтая песня выканана на такім узроўні, на якім яна вартая таго. Мабыць, вось гэтую песню я яшчэ, можа, калі-небудзь выканую інакш. Але пакуль што яна такая, якая ёсць. Глядзі, шмат людзей пра цябе даведаліся з тиктоку. Як ты ўвогуле давно вядзеш тикток, і калі ты яго стварыла, Пайшло-паехало. пляны і здзейсніліся ці гэтыя вось пляны, мэты па тиктоку ці не? Я просто хацела дзяліцца сваёй творчасцю з людзьмі, якім яна магла б спадабацца. Бо я шмат чула, што ў мяне цудоўны голас, з гэтым цяжка не пагадзіцца, я вырашыла, ну чаму б не завесці тикток. Ну, вядома, спачатку нічога Стоп, я ж могу просто увести так, напрыклад. зрабіць пераспеў на «Холодное сердце». Спочатку до меня А, прийшла нет. аудиторія на YouTube, потім я зробила ще один переспів на «Холодне серце», вже другой, і виклала його у TikTok, і тоді вже у TikTok прийшла аудиторія, What the якої fuck? сподобався мой переспів. Ладно, не знайду гэтую наладу. Мені було просто ну, хтось Да, у меня нема гэтай налады, ставив напэўна. подобайки і казав, що я... Не будзе чата на экране. Бо такої аудиторії, як у TikTok, у мене у контакті, зрозуміло, нема. І, напевно, не буде. Такої активної, такої добрий. Ну, Ось. ось глядзі, я тикток так само заводзіў спачатку, просто мне падказалі залей туды сваю песню адну. Я ўвогуле лічыў, што тикток гэта вось такая, ведаеш, сметніца. Таму што я Я лічу, што TikTok это галоўнае месца, адкуль себя могуць набутыліць у Беларусі. там колькі раз не заходзіў, Па гэтым я не маю TikToka. калі ты заходзіш, трэба нейкай рэкамендацыі пад сябе там наладжваць, лайкаць тое, што падабаецца. Я заходзіў, там нейкі быў трэш. Хаця, калі на YouTube, у Ютабе будзе больш, чым 100 падпісчыкаў, альбо на Твічы больш, чым 100 падпісчыкаў. Таксама ёсць нейкая пагроза. Але не будзем об этом. Я ў тиктоку гэтай сметніцы Я ўсё ж такі мне сказаў сябра, ну, выкладзі там свой Паляшук. Яно набрала У Паляшука 100 Большакова ахова ёсць. гэта працуе. І вось менавіта з зімы 23-го года я зразумеў, што TikTok гэта ўжо такая вось пляцоўка, дзе я магу не толькі здымаць тое, што бачу навакол абшар, а ўвогуле магу прасоўваць нейкія творчыя ідэі і знаходзіць новыя аўдыторыі. Тобто інструмент ужо TikTok стаў інструментам не толькі, ну, пляцоўкай асноўнай маёй творчай дзейнасці. Вось. Вось я хотела дадаць, што я забылася адказаць на твоё пытанне, што я вяду TikTok ужо амаль 2 гады. Ну, а я вось завёў TikTok толькі ў 22-м годзе, і вось менавіта за палову года я набраў вось нейкія абароты, і мне вось здзіўляе тое, што як працуюць гэты алгарытм, што кожны аккаунт, кожны чалавек, які вось паставіць нейкую там мэту. Ну, у TikTok я зноў жа ніколі не сядзеў, я не маю там аккаунта. Поэтому я не ведаю, што, як там працуе TikTok. Я не ведаю, як працуе вось гэта YouTube Shorts. Але, ну, я толькі ведаю, што там сапраўды лепей атрымліваецца аўдыторыя. Будзе актыўна весці, можа дасягнуць. Вось глядзі, Не ведаю, наколькі яна якасная. Па тыпу заходзіць ли яна на YouTube ці Twitch. Чаще всяго некаторая частка заходзіць. ты менавіта знаёма з творчымі дзеячамі, якія таксама выкарыстоўваюць TikTok, якія спяваюць, пішуць нешта, увогуле здымаюць па-беларуску. Вось TikTok гэта больш як інструмент для распаўсюджвання беларускай мовы ці проста якось нейкая забава, па тваім меркаванні? Не, гэта ўжо вельмі даўно не проста забава, гэта паўнавартасная праца, як той же самы YouTube, просто тут трошачкі лягчэй набраць аўдыторыю, бо ну, вертыкальны фармат, ён шмат не патрабуе, тебе просто трэба паставіць Телефон трэба і ўсё. так, телефон, і ўсё, і чалавек, хочаш не хочаш, ён пралісне, ён натыкнецца на твоё відэо, можа быць, яно здыкавіць. Бо на Ютубе табе трэба выстаўляць там фон, тое, сёе, і ты ўжо на самом пачатку можаш здасться. А тут просто уключыў телефон, паставіў і гавары нешта. Ну, насамрэч, YouTube гэта вось пляцоўка, дзе вось ты можаш выкласці відэо, напрыклад, да? І яго, ну, на YouTube, увогуле, YouTube гэта ж вось частка Гугла. І людзі заходзяць з мэтай штосьці знайсці. Ну, насамрэч, на YouTube часцей за ўсё заходзяць штосьці знайсці, нейкую інфармацыю. Вось ты можаш выкласці відэо сёння, і твоє відэо можа трапіць у рэкамендацыі. Гэта вось такой... Ну, ведзячы, у Янкі Тарашэнкі сразу бачна, што усе відэа атрымліваюць рэкамендацыю ад Гугла. Забава, але якая перарасла ўжо. Яны вось гэтую стужку гартаюць, і яны заходзяць не з мэтай знайсці, а проста адпачыць. І вось шляхам гэтага твае відэо могуць трапіць. Але для тых, хто па той бок экрана, гэта паўнавартасная праца, бо ты хочаш утрымаць сваю аўдыторыю, якая прыйшла на нейкі пэўны контент. Шмат хто пачынае просто вось я здымаю там сябе, сваё ўласнае жыццё, а потым бачаць, што гэта набірае прагляды і задумваюцца, как бы вось якасць контенту падняць на новы ўзровень. Ну так, TikTok гэта
Сапраўдная праца па тыпу. Выпускаць 2 тыктока ў дзень, это ж сапраўды нават больш, чым 2 тыктока. І кожны розны. Ты ж не можаш проста запісаць тыкток, што я харчуся, чым я сёння харчуюся. Окей, просто вельмі велізарная праблема ў тым, што я ніколі не сядзеў у тыктоке, поэтому я нават не ведаю, што там адбываецца. Просто для меня тыкток там, дзе танцуюць, я не знаю, АІ дзяўчынкі. Какой там контент можно набирать, я не ведаю. Это может быть нават і контент по типу, што, чым я сёння харчаваўся, можна набіраць. Распаўсюджвала свой увогуле вось гэты самотнічак, тому што, ну, насамрэч 4 трэка гэта больш не альбом, а такі і пішачка, самотнічак невялічкі. 5, мне здаецца, 5 песень. 5. Да, 5 песень, гэта такі больш самотнічак. Як ты распаўсюджвала песні, ну, тиктокам, Ну, гляди, я спочатку их выклала, официально релизнула во все пляцоўкі, на YouTube, на Яндекс.Музыку, на Spotify, то бок усюды, дзе толькі можна, у ВКонтакте, у гэты бум, і просто села чакаць, калі будзе папулярнасць. Ну, я не вельмі такі чалавек, які любіць і можа прасоўваць якасна сваю творчасць, і я спрабавала пісаць нейкім блогерам, как можа вы зробіце там відэа пад мой гук, пад маёй песні, але на такія просьбы, і вядома, усе адказваюць, канешне, так зробім, ніхто не робіць. Усе робяць толькі тады, калі яны самі церпіць. зрабіць пад мою песню. Калі ты ім заплаціш. Ну, не, вось, я просто сама стала здымаць тиктокі на сваё відэа, нейкія такія атмасферныя відэа невялічкія, просто на сваёй старонцы уласнай у ВКонтакте рэпостнула, што вось у мяне выйшаў альбом. Ну, я асабліва яго не рэкламлю, не ведаю чаму, просто мне здаецца, што хто захацеў, хто той ужо паслухаў. Мабыць, не для ўсіх гэта творчасць моя такая. Ну, вось, калі тебе цікава, я пра сябе ўвогуле даведаўся з песні «Не ведаю». Я вось гартаў стужку тиктока, рэкамендацыі. Здаецца, што там выпадкова ўсё. Ну так, там уже гэтыя рэкамендацыі, якія кожны там 50 відэа ці 30. Поэтому да. Ну, вот у меня шортс один, які я выклаў, просто нейкі тэкст, якім напісана, што там, карацей, шортс, які я выклаў адзіны. Там, нет, там 2 шортса, які выклаў на Ютабе. Першы шортс, што там запічаны уніз голас, говорит, что типа ты... Ладно, лепей будзе праз тэкст. А там тэкст, якім напісана, типа, тыпу... Ладно, я ж могу просто вам показать мой шортс. Я просто его не глядел. Вот мой YouTube канал. Можете подписываться. Тут никакого контента нема якостного. Есть вот этот вот это один якостный контент. И вы видели, что? Мне за него так кринжово. Подчас этой авангард-лубыцкой атомной станции был ветер в сторону Москвы. Ну, там, он еще не докладывал в сторону Москвы, але там некий процент был. 1800 проглядов, коли что. Мы их сбили. Ну, лiterально сбили. 1 лайк. Есть даже на Ютубе. Если вы зразумели, что это полный кринж, и он собрал 1800 проглядов с Ютуба. Так что... Окей. І бачу, ти на гітарі граєш лайв-версію гэтай песні. Уф. Ну, там, де ось початок песні. Я гартав, бачу песню. Заходжу на аккаунт, бачу так, беларускамоўны чалавек, цікава. Ну, і вось початок за тобой слідкаваць. Вось. І менавіта дзякуючы тиктоку, я спадзяюся, што, ну, реально можна прасоўваць не толькі свае трэкі, але ўвогуле штосьці цікавае. Так, а ты яшчэ штосьці малюеш, ці не? Ну, так, я разрываюсь паміж 2 відамі творчасці, я малюю, я пишу песні, спяваю ўсё астатняе. Але малюнкі прасоўваць, напэўна, мне варта пачаць у іншым аккаунце, бо гэта вінегрэт нікому не цікавы, бо тикток, канешне, прасоўвае мае відэа, але прасоўвае толькі тыя, якія неяк звязаны з музыкай. Але малюю так, я давно малюю, каля 5 гадоў ужо, альбо 7. Малюю у тэхнікі кампутарнай, діджитал, і таксама, ну... Я малюю пейнтом. Трошечки акварелямі, ну так. Маляваць, ты дзесьці вучылася? Я спрабавала увогуле нават займець мастацкую адукацыю, але не атрымалася, не пашчасціла, як кажуць. І я просто працягнула маляваць і неяк ствараць свой уласны сусвет з нейкімі персонажамі, і ў нейкі момант я вырашыла, чаму б яны не размаўлялі па-беларуску, чаму б не... Я только что зразумеў, што нам, напэўна, не стоіць гаварыць мне, пакуль ідзе відэа. Это мінус вушам. Мінус імя не шуць і відэа не шуць. Неяк не падвязаць увесь гэты мой лор да нейкай беларускасці, нейкай такой фэнтэзі аўтэнтычнасці ці неяк так. І гэта вельмі мне дастаўляе асалоду, неяк усё гэта прадумваць і прадумваць іх ідэалогіі на беларускай мове. І гэта таксама адзін з шляхоў вывучэння мовы беларускай, калі ты яе ў сваю творчасць інтэгруеш, і ад гэтага ўжо нікуды не дзецца. Глядзі, ты размаўляеш па-беларуску штодня, ці вось гэта такі сродак? Дарэчы, Янка Дарашенко, скорее всего,
Пишу тут падкаст таксама нейкі патаемны сімбаль. Твоей творчасці. Гэта сродак творчасці, і я у калі-небудзь аднойчы я вядомы Хаця гэта просто подчерк, подпіс Палішука. Я зразумеў, тут нічога дзіўнага, прабачце. перастану баяцца людзей і з імі размаўляць па-беларуску, але пакуль што па-беларуску размаўляю толькі з сям'ёй, толькі ў кругу сям'і, бо гэтым людзям я давяраю на 100%. Я ведаю, што яны мяне падтрымліваюць, што яны мяне не асуджаюць, не будуць потым казаць, фу, што яна размаўляе па-беларуску і ўсё астатняе. І што калі што, яны таксама нешта беларускае мне ў адказ скажуць. Вось што самае галоўнае для мяне, каб мяне падтрымлівалі, каб мне адказвалі на той мове, на якой я звяртаюся да людзей. А твоё асяроддзе, ну, сябры, нейкія знаёмыя, яны беларускамоўныя? Ці... Просто так зразумеў, што я ўжо вырубаюся ад этого интервью. Расійскамоўныя? Не, усе расійскамоўныя амаль. Ну, ніхто тебе не асуджае вось за беларускую мову, ты вось з імі спілкуешся па-расейску. Так, ну я магу, часам я заўважаю за Ну, цалкам... Ну, зноў жа прамовлю гэты тэйк, што нельга у Беларусі гаварыць па вуліцы на беларускай мове, ходзячы па вуліцы. Да і нават сярод сваіх жа не поймуць сваіх жа. Бо я лічу, гэта самае радаснае, што можна... Цалкам відавочны тэйк, поэтому тут няма ніякіх пытанняў. Здарыцца з чалавекам, які вывучае беларускую мову, гэта калі ты не можаш падабраць рускае О, слова. я з тобой вельмі згодны. І ты просто кажаш на беларускай і такой... Бывае такое. Вау! Глядзі, ты ў душы... Але, ну, гэта з усімі языкамі. Ты ў душы... Усімі мовамі, прабачце, да. Пацер ухвата. Разумееш значэнне па-беларуску гэтага слова? Так. Пэйнт гэта діджитал. Сапраўды. Але Навошта патрэбны гэты вашы фоташопы, як это? Бесплатны фоташоп. Фотопія ў браузере ёсць. Калі ёсць Paint. Хаця я насамрэч выкарыстоўваю Paint 3D, калі што. Вось. Ладно, у меня ёсць фоташоп, але не будзем пра гэта. Ён ёсць проста, каб быць. Тлумачыць чалавеку, што яна па-расейску, значыць, ты не можаш. Просто ўжо не хочацца нават шукаць нейкае гэта слова ў сваіх мозгах, што яно там Гэта па-расейску самае значыць. галоўнае, што твой мозг пачынае ўжо думаць па-беларуску. Калі ён не ведае, як гэта будзе па-расейску. Гэта самае галоўнае. А ў прафесійнай дзейнасці ты выкарыстоўваеш, ну, увогуле, там, калі песні пішаш, зводзіш, робіш музыку, ты карыстаешся якой мовай? Я маўчу. Маўчы. Сядзі, працуй. Ну, я же просто пакуль што толькі яшчэ на шляху да стаўлення свайго прафесійнага, пакуль што я з людзьмі мею зносіны па-руску, пакуль што ў мяне не так шмат людзей, якія замаўляюць у мяне нешта, каб мне неяк іх раздзяляць на тых і на гэтых. Ну вось давай мы цяпер будзем падыходзіць неяк да вынікаў нашай размовы па тваім меркаванні. Стан нашай роднай мовы зараз. Вось я выкарыстаю меркаванне, яна перажывае другое адраджэнне, дзякуючы сацыяльным... Другой уняпад. Другі халакост беларускай мовы. Першы адбыўся ў другой сусветнай, а другі зараз. Сеткам, тиктоку, потому што ты заўважаеш шмат людзей, якія ствараюць штосьці па-беларуску. Рэклама з'яўляецца ўсё часцей, і рэклама на беларускай мове трапляецца. Па тваім меркаванні, будучыня нашай мовы, што можна прагназаваць, што можна параіць і якім чынам яна можа ўвайсці ў наша сучаснае жыццё? Яна ўжо гэта робіць. Хочам мы таго або не, але ўсё часцей можна пачуць яе з экранаў смартфонаў, з нават на вуліцы, ну, не на вуліцы не так ужо шмат. Я хачу верыць, што праз год 50, калі я яшчэ буду жывая, беларускай мовы будзе нашмат больш нават, чым зараз, яшчэ больш. І я ўсё зраблю, я жыццёва палажу, каб гэта было так. Ну, гэта адна з маіх мэтаў жыцці. Гэта вельмі цудоўная думка, насамрэч, таму што, ну, тыя людзі, якія адмыслова пераходзяць на мову, прасоўваюць яе творчым шлях, гэта робяць з мэтай таго, каб паказаць людзям, глядзіце, а на роднай мове можна пісаць песні, можна рабіць тое, можна гэта. Чаму б, ну, вам гэта не зрабіць? Ну, просто калі ёсць чалавек, Навошта? то гэты контент камусьці... Ну, гэта літаральна, просто ідэя белага чалавека рабіць нікому не патрэбныя рэчы. Навошта? Ну, просто потому што ёсць такое... Ёсць такая вось драйв у белага чалавека просто рабіць нешта нікому не патрэбна. І так усё далей. Хаця Янка Дарашенко таксама белы, конечно же. Глядзіць на яго. Это ж сапраўды. Ну, реально сапраўды.
Да, трохі паляшук, але відавочна, што ў яго ёсць нейкі драйв. І далей. А калі гэта контент на беларускай мове, тады гэта яшчэ можа зацікавіць, бо ў нас вельмі шмат такіх сфераў у медыапрасторы, якія проста, ну, прастойваюць. Прастойваюць, таму што, ну, беларускай мовы асяроддзя. І яны будуць запаўняцца, яны за дапамогай такой моладзі, якая зараз у нас падрастае, якая зараз займаецца творчасцю, Ну, моладзі. медыа сферы не занятыя, яны будуць запаўняцца, будуць пашырацца. І яны будуць адукаваць і прывабліваць аўдыторыю, якая раней не лічыла гэта нечым цікавым. А цяпер, калі гэта будзе добра выканана, якасна, што непазбежна, і гэта зацікавіць новую аўдыторыю, гэта зацікавіць людзей. Яны, можа, не пачнуць размаўляць беларускай, але яны пачнуць ставіцца да яе з большай павагай і пачнуць з ёю неяк лічыць яе такой жа вартай, як і рускую ў нашай краіне. Ну так, Дзяржаўнай мовай. яна павінна стаць хаця Ну, лепей, канешне ж, каб моладзь ўсё ж такі лічыла беларускую мову вышэй за расейскай. Ну, але хаця б так. Все ж такі другое пакаленне з хомасаветакусаў не патрэбна. Ну, не другое, але не ведаю ўжо якое. Кароче, яшчэ одно пакаленне хомасаветакусаў не патрэбна. Все ж такі лепей, каб беларуская была вышэй за расейскую. ўзровень карыстання. Ну, і таксама каб культурны код так званы. Не ведаю, наколькі гэта уместна. Таксама быў беларускі, больш ці менш. На якой Ну, хаця, ну, опять же, зноў жа, нічога дрэннага ў расійскіх блогераў, на якіх я вырас, амаль няма. зараз руская, як гэта не сумна, яна павінна хаця б на той ж самый ўзровень выйсці, хаця б па папулярнасці. Ну да, калі людзі... На якіх я... няважна. Галоўнае, каб людзі жадалі гэтага самі. Калі людзі пака, ну, перайдуць адмыслова на мову, проста вось нейкія... Да, гэта яшчэ шмат і шмат. Некаторыя людзі, Так. яны ж кажуць, што ай, я не ведаю мовы, ай, я там буду памылкі дапускаць, ай, там на трасянцы буду балакаць. Ну, Я трэба вось не гэтага не чула баяцца. сам справе такого, я не чула. Я больше в тиктоке гляджу людзей, якія просто беруць і размаўляюць. Я Правільна, размаўляю правільна. так просто. Правільна. Такі падыход, што не трэба сябе вось закапваць у падручнікі і пачынаць вывучаць. Пачніце размаўляць, будаваць асяроддзе, і вось менавіта размова уласна дапаможа мову даведацца дасканала, чым падручнік. Калі ты будзеш сядзець дома... Ну, падручніка кранаў 6 месяцаў таму. І цалкам тады вывучэнне шло... Хаця... Ладно, зараз я лепей балакаю. Прабачце за расійскія прымаўкі. Надо ад этого пазбаўляцца. Такі, ладно. Вы зразумелі, што лепей з самім сабой гаварыць, чым чытаць падручнікі, але лепей ўсё ж такі і тое, і другое. Хаця б, ну, падручнік па-беларуску, ну, гэта падручнік Тарашкевіча. Ён жа маленькі. Можна яго літаральна як Біблію кожны дзень чытаць. Цалкам штосьці новага даведвацца. Ну, не новага, а больш якасна выкарыстоўваць беларускую мову. З падручнікамі, слоўнікамі, гэта не цікава. А вось калі ты паглядзіш тиктокера нейкага, паслухаеш песню тої, паслухаеш яе альбом на беларускай мове, ты пачнеш неяк адчуваць, ну і пачнеш там размаўляць. Гэта Ну самае правильно. галоўнае. За цябе павінны ўсе творчыя адзінкі перад тым, як напісаць песню, пасядзець перад падручнікам і даведацца, як да, правильно выкарыстаць гэта гэтыя да. слова. Але Потым ты ужо дапаможаш донесці да цябе. сваёй творчасцю людзям, якія вось Ну, база, грунт, і не паспярэчышся. Паспрачацца. не Я вырашаюцца. спадзяюся. Канешне, мы спадзяемся ўсе. Шчыра цябе дзякую за вось такую цікавую Ой, уже конец. інфарматыўную размову. Я раю цябе ўсіх творчых дасягненняў. Жукінец. Мы пачуем яшчэ шмат ад цябе новых песень. А, дарэчы, у цябе ж недавно зусім выйшла яшчэ нейкая новая песня. Ой, так, мне вышла недавно песня под назвай «Сонечная», і я ўсім раю яе паслухаць, бо і гэта адна з нямногіх песень мажорных у маім рэпертуары. Яна вясёлая, што вельмі дзіўна для мяне. І вам, я спадзяюся, гэтая песня падаруць вам такой же вясёлы настрой, як зараз надвор'е, вельмі вясёлая. Так, дзе яе можна можна паслухаць? знайсці усюль, акрамя ВКонтакце пакуль што, але я над гэтым працую. То есть, то бок Spotify, Яндекс.Музыка, YouTube, ось. Добра, будзем усе разам слухаць тваю новую песню і асабліва следчыць за тваімі творчымі праявамі. Я жадаю цябе, ну, што пажадаць? Па-першае, каб ты ўсё ж такі яшчэ больш пагружаў... Невялічкая самарэклама адбылася ў канцы.
Паглиналася у вивченні нашої мови і не забрасувала справу, я міркую, ти не забросиш. Ну, брони боже. Ти така метанакіраваная, сапраўды метанакіраваная. Ёсць мэта, ты да яе дасягаеш, і галоўнае гэта вось не звяртаць увагі на тых псевдакрытыкаў, якія штосьці намагаюцца цябе дрэнна напісаць. Крытыка бывае рознай, але ты павінна ставіць мэту і Критиков мы баним. і дасягаць. То бок мы жадаем, ну я і асабіста слухачы, спадзяюся, жадаем мы цябе усяго самага найлепшага. Пачуем мы цябе яшчэ шмат песень. Мяркую, што калі-небудзь у цябе яшчэ адзін альбомчык выйдзе. Вось мы робім ставачкі, трымаем кулачкі, трымаем пальчыкі, каб ціснуць падабайкі. Ну і канешне, каб ты зрабіла ўсё, што Пальчыцы. ты запланавала ў сваім жыцці. Дзякуй вялікі за Пальчыцы. тое, што Дякую табе. пагадзілася паўдзельнічаць у гэтым выпуску майго падкаста. Да пабачэння. До побачення. Сярод нас живуть бізнесмени, поети, працовні люди і просто кабети. Сярод нас живуть мастакі, музиканти, лекари, брокери і практики мантри. Але кожен з нас, перш за все, європеєць, спадар білорус. Ми ценім коштовності нашої родини, родною мовою і вольні крили. Пан. Не спадар, пан. Окей. Скончили мы прогляд. Я покулю. Это я тут. Пробачьте за самый мут. Тут трохи надо было отказать. Так, окей. Сподіваюся, у вас там гук не став яшчэ горшым. Окей. Цалкам можем працягнуць глядзець гэтыя падкасты. Наступны у нас, хотя тут уже подкасты с меньшими проглядами. Тут есть нейкі новы. А, тут есть новый подкаст Play. Шановныя спадары і спадары. Можем працягнуць цалкам і той же самого автора. Аўтаркі, калі быць дакладным. Мяне клічуць Іван Дарашенко, і я распачынаю свой аўтарскі падкаст па-беларуску. Альбо гэта тое ж самае ж. Так, стоп. Напэўна, я тое ж самае зараз уключаю. Родною мовою і вольні крили. Окей, ладно. Вось просто твой нядаўні кавер на песню з Adventure Time з застаўкі гэтага мультфільма «Час вандроўкі, приключений, вандравання». Час вандравання, што? Там назва майго летсплея. Кринжовага. Цалкам як вся моя творчасць. Это той же. Фак. Окей. Это... Ладно, все, берем бярозку. Вітаю ўсіх, шановнае спадарства. Мяне клічуць Янка альбо Іван Дарашенко, і гэта чарговы выпуск падкаста «Хэштег народнай мове». Я веру в свое Я старый литвин, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь. Я люблю... Мы збудуем новую Беларусь будучыні. А калі ў Абавязкова. цябе з'явілася жаданне падтрымаць аўтара падкаста, спасылачку на данасік ты знойдзеш у апісанні гэтага выпуска. Шчыра дзякую. Сёння у нас пойдзе гаворка пра цікавы маладзіковы часопіс «Бярозка», і сёння ў мяне ў гасцях галоўны рэдактар гэтага часопісу Яніна Каралёва. Дзень добры. Дзень добры. Мне падабаецца іх усяго подва. Свайго госця прашу Ну. распачаць крыху, распавесці. Выглядае так, як быццам усяго беларускамоўных аўтараў у Беларусі трое. Ладно, четверо. Карці не больш, чым пяцёра. Пра сваю біяграфію, невялічкі шлях да беларускай мовы, паступова. Хотя все мы ведаем, что ніводны з нас не з'яўляецца сапраўдным беларусам. Так? Падыдзем да галоўнай тэмы сённяшняга выпуску. Вам слова, Яніна. Сапраўдныя беларусы жывуць у іншых месцах.
Дзякуй. Шлях у мяне просты, ён называецца вясковы шлях, тому што я скончыла вясковую беларускамоўную школу, потым паступіла на беларускамоўны філфак, скончыла я гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны, у дыпломе значуся як філолог. Яшчэ Филолог. Хотя, ну, а кто не филолог в Беларуси? Это ж нават престижно. такая спецыялізацыя Як быццам. літаратурная работа ў газетах і часопісах. Наогул друкавалася я з 12 год, таксама ў беларускамоўным выданні «Раніца», якое, на жаль, гэта выданне зараз не існуе. Плюс у мяне беларускамоўным быў да 13-го года, вось як я звольнілася з універсітэта, дзе працавала. Потым у мяне такі 10-гадовы быў рускамоўны перыяд. Вось з кастрычніка, калі я ўладкавалася працаваць галоўным рэдактарам часопіса «Бярозка», распачаўся мой другі беларускамоўны перыяд. У мяне не было артыкула на рускай мове, ўсё было цалкам беларускамоўна, я гэтым ганаруся. То бок ты паглынала беларускую мову ўжо, скажем так, Найс. то бок не з дарослага ўжо, а не ўвасабляла мову, дзякуючы вось саму месцы, дзе ты нарадзілася і дзе ты праводзіла свае вось такія маладыя, самыя лепшыя гады, скажем так. А у нас і зараз дзіцячы садок, вось у маёй вёсцы, гэта вёска Стратуб-Каловскі раён, там і зараз на беларускай мове навучаюць і выхоўваюць маленькіх дзяцей. Сперш, ну, вось у дзіцячы садок залічаюцца ў колькі? З 3 гадоў, вось там. Это які год? Год? 24? 4? І Ну, напэўна, ўжо зачыніўся, не ведаю. гэтак прывіваюць любоў да роднага слова. А цяжка было нейкія прадметы ў школе, напрыклад, вывучаць па-беларуску? Вось, напрыклад, я шмат чую, што дакладныя навукі, тая ж самая хімія, матэматыка, фізіка, камусьці складана даецца па-беларуску. Так у мяне не было з чым параўнаць, калі ў мяне садка толькі беларуская мова. І наоборот было складана потым нейкія рускамоўныя тэрміны ўжываць. Але да, ну, цікава тое, што вось я чую, што камусьці складана беларускамоўныя прадметы вучыць, ну, у прынцыпе, там складана вывучаць дакладныя навукі, а вось і цябе такая гісторыя, што ты трапіла з беларускамоўнай школы у рускамоўнае асяроддзе і стала неяк складана па-руску всё гэта вывучаць. Так, на самом справе так. У меня зараз племянница, она таксама вось была у меня на вакациях, и я ей там подтягивала, як сапраўдны настаўнік, подтягивала под предметам, які я больше любила. Гэта гісторыя і вось беларуская літаратура, мова. І она знайшла подручнік, вось гісторыя Беларусі пачынаецца з 6 класа, там раздрукавала нейкія заданні, нават не ўяўляла. Ну, дарэчы, вы бачылі гісторыю Беларусі 10 і 11 кляса? Ну, то бок, это літаральная... Ну, я не читал, конечно, бо у нас в школе все ж таки я такая... Хотя не буду ничего распавядаць про свою школу. А я, ну, просто гісторыя беларускай мовы, ну, якой беларускай мовы, што гісторыя Беларусі 10-11 класа, но новый падручнік, это літаральна просто гісторыя Расіі з уплыў, ну, не з крыхам, устаўкамі з гісторыі света, усяго свету. І там просто ў канцэ настрана палітычнай павесткай Расіі, ну, нават паўсюду ўстаўлена просто палітычная павестка Расіі па ўсяму учэбніку. Ну, то бок, я, конечно, не хочу рабіць прагляд этого учэбніка, падручніка, прабачце. Але, ну, просто падручнік сапраўды паціхоньку, але нават і ў падручнікі змяняюцца пад расійскі ўплыў, то бок знізоў, але ўжо нават так ужо. Ты хто такія? Забаніць сябе патрэбна. Хочаш мне рэкламу прасунуць на мой ЭТР, каб мне забанілі, я не ведаю. Бот. Ну, я сам як бот, але гэтага бота мы забанім. Спадзяюся, ён забаніўся. Вось гэта, напэўна. Окей. Цяпер ён сапраўды забаніўся. Уяўляю, як гэта гісторыю Беларусі можна вывучаць на рускай мове. То есть, ну, мне гэта раздрукавала нейкія заданні, нават не ўяўляю, як гэта гісторыю Беларусі можна вывучаць на рускай мове. Ой, што я нажаў? 10-гадовы быў мой другі беларускамоўны перыяд. У мяне не было артыкула на рускай мове, ўсё было цалкам беларускамоўна, я гэтым ганаруся. То бок ты паглынала беларускую мову ўжо, скажем так, ну, з ранняга ўзросту. То бок не з дарослага ўжо, а не ўвасабляла мову, дзякуючы вось саму месцы, дзе ты нарадзілася і дзе ты праводзіла свае вось... Так, я паціраўся. Моўны філфак. У беларускамоўным выданні з універсітэта, дзе працавала. Потым у мяне такі 10-гадовы быў рускамоўны перыяд, вось з кастрычніка, калі я Карацей, слухаем яшчэ раз. Распачаўся мой другі беларускамоўны перыяд. У мяне не было артыкула на рускай мове, ўсё было цалкам беларускамоўна, я гэтым ганаруся. То бок ты паглынала беларускую мову ўжо, скажем так, ну, з ранняга ўзросту. То бок не з дарослага ўжо, а не ўвасабляла мову, дзякуючы вось саму месцы, дзе ты нарадзілася і дзе ты праводзіла свае вось такія маладыя, самыя лепшыя гады, скажем так. А у нас і зараз дзіцячы садок, вось у маёй вёсцы, гэта вёска Стратуб-Каловскі раён, там і зараз на беларускай мове навучаюць і выхоўваюць маленькіх дзяцей. Сперш, ну, у дзіцячы садок залічаюцца ў колькі? З 3 гадоў, вось там, і гэтак прывіваюць любоў да роднага
Дарэчы, калі што, я не ў 10, а я 11 класе. Это просто цяпер вы больш ведаеце пра мяне. Прабачце. Ну ладно, нічога дрэннага. Шалёны пацук свой. Але это прыйдзецца выдаліць. Ладно. А цяжка было нейкія Не змог я схавацца. прадметы ў школе, напрыклад, вывучаць па-беларуску? Вось, напрыклад, я шмат чую, што дакладныя навукі, тая ж самая хімія, матэматыка, фізіка, камусьці складана даецца па-беларуску. Так а ў мяне не было чым параўнаць, калі ў мяне сама толькі беларуская мова. І наоборот было складана потым нейкія рускамоўныя тэрміны ўжываць. Але да, ну цікава тое, што вось я чую, што камусьці складана беларускамоўныя прадметы вучыць, ну, у прынцыпе, там складана вывучаць дакладныя навукі, а вось і цябе такая гісторыя, што ты трапіла з беларускамоўнай школы ў рускамоўнае асяроддзе і стала неяк складана па-руску всё гэта вывучаць. Так, на самом справе так. У меня зараз племянница, она таксама, вось была у меня на вакациях, и я ей там подтягивала, як сапраўдны настаўнік, подтягивала. История Беларуси начинается с 6 класса, там раздрукавала некие задания. О, все, я повернулся. Историю Беларуси можно выучать. Мы повернулись сюда. Ну, у меня гэта да, не ёсць такая справа, вось, ну, з гэтым я згодны. Я б яшчэ зрабіў, ведаеш, грамадазнаўства па-беларуску. Так, Яно так. насамрэч цікава. Таксама і гучыць, і вучыць цікава. А не лепей бы просто ўсе прадметы па-беларуску выкладаць. Нават калі школа існуюць як інстытут. То бок Гісторыя Беларусі чаму адразу нельга так? павінна быць па-беларуску. Колькі ты класаў? Нет, ну, конечно, у светлай у Новай Беларусі будучыні ніякіх школ не будзе існаваць. Это відавочна. Але калі яны зараз існуюць, то это дрэнна. Што ўсё спускаецца зверху. Скончыла у беларускам? Ну, то есть, нават это павінна існаваць і расейскамоўная школа, і беларускамоўная школа. Канешне, это будзе цяжка, напэўна, як прыдумаць нейкі спосаб, як зрабіць так, як каб ну, тыя беларусы, якія зараз жывуць у Беларусі, аддалі сваіх дзяцей у беларускамоўныя школы, беларускамоўныя клясы, хаця б. Ну, хаця, а патрэбна ли запытвацца масу насельніцтва? То бок, заліць мен з крывёй расейскамоўных — гэта найлепшае, што можна зрабіць, канешне ж. Як прапаноўваў Зянон Пазняк. Ладно, это ўсё жарты. Просто патрэбна Беларусь просто пакласці, каб яна сама існавала. Нічога з яе не патрэбна рабіць. Школе. Яна ўжо ўсё робіць так, як патрэбна, як жадае большая частка насельніцтва. 11 класаў і ўсе класы. Што не так з школамі? Ну, па-першае, ну, школы забіраюць час, які... Хаця... Придется распавесці. Самая галоўная праблема ў школе, што ніколі школа не зможа навучыць дзіцяці так лепей, чым ягоны бацька, ягоныя бацькі. Але тут ёсць другая праблема, што ягоныя бацькі працуюць на працы. Пагэтаму тут патрэбна яшчэ адзіны, кажам, пасылка, што адзіны бацька павінен не працаваць, а выгадоўваць свайго дзіцяці. То я не ведаю, што ён будзе навучыць. Карацей, гэта адзіны бацька, нават калі ён будзе вывучаць свайго дзіцяці, не ведаю, ветхаму запавету, это ўсё роўна будзе лепей. Ну, я имею в виду, это заўсёды будзе лепей, чым тое, што ребёнак дзіцяці будзе сядзець на матэматыцы сярод 30 вучняў. І, дай Бог, хоць нешта зможа запомніць, не говорячы аб тым, што ніякай культуры ў школе не існуе. То бок, адзіная культура, якая ёсць у школе, так гэта як курыць на пераменах, няхай на пераменах, як ужываць гарэлку з бутэлек з-пад кока-колы,
І нешта яшчэ такое, чым звычайна займаюцца школьнікі, шкаляры. То бок, але гэта, каб гэта увесці ў дзеянне, патрэбна адна пасылка. Што патрэбна, каб адзін бацька не працаваў. А гэта магчыма толькі калі эканоміка краіны, якой ты жывеш, яна пазваляе гэта рабіць. То бок, што адзін працуе там на якай прэстыжнай працы, зарабляе шмат грошаў. Хоць яна вот такая, карацей, неяк так. Тут я не цалкам, канешне, маю нейкія свае погляды, але проста найвышэйшая адукацыя, якая можа даць дзіцяці, іменно дзіцяці, то есть ад 0 да, 14 гадоў, это хатня адукацыя. Толькі хатняя адукацыя. Але мы не павінны забараняць аддаваць сваіх дзяцей, каб радзіць, каб бацькі аддавалі сваіх дзяцей у нейкія школы. Там, не ведаю, альбо государственные, я не ведаю, как-то. Нейкі нейрон згубіўся. Уладныя школы альбо частныя. Мы не павінны гэта таксама забараняць. І таксама відавочна, што усе універсітэты павінны быць частныя. Хаця відавочна, што яны спансуюцца ўсё ж такі таксама ўладамі. Трохі сумбурнае выказванне атрымалася. Я ніколі такое не прабываў. Неяк так нажывую паспрабаваць распавесці нешта. Па-беларуску. Спадзяюсь, вы зразумелі мою думку, што нельга вывучыць дзіцяці добра, калі яго вучаць не бацькі. Іменно дзіцяці. Відавочна, што нельга, бацька не можа там вывучыць. Калі ён, не ведаю, электрык, этому праву, звычайнаму праву, просто праву, тады патрэбен нейкая другі інстытут. Але патрэбна ли дзіцяці, якога бацька электрык, ісці ў права? На мой конт, не патрэбна. Это будзе пустое марнаванне грошаў. Патрэбна ісці, не ведаю, па меншай меры электрыкам, па большай частцы электрыкам, па меншай меры недалёка ад гэтага. Конечно, зараз беларускамоўная. Бацькі бываюць розныя, не заўсёды гэта будзе добра. Да, мы ўсё ж такі гаворым пра новую Беларусь будучыні, бо відавочна, што бацькі бываюць розныя на сучаснай Беларусі. Хтосьці вырас у сярадовішчы больш сялянскай, сялянскай у добрым сэнсе. Хтосьці вырас у больш савецкай абставінах, савецкіх абставінах. Відавочна, што тут асабліва нельга ўплываць на лёс людзей з боку государства, з боку улада. То бок, улада не павінна. Улада павінна проста даць магчымасці бацькам вырашыць лёс свайго дзіцяці, а не даваць адзін напрамак. Ты трапіла ва універсітэт на філфак. Конечно. Вядома, куды ж трапіць беларускамоўны чалавек, насамрэч. Так, ты трапіла на філфак, адвучылася ты? Адпрацавала 2 чвэрці. Яшчэ і адпрацавала, і адвучылася, і адпрацавала. Настаўніца беларускай мовы і літаратуры. Цалкам это адзіная адпрацоўка у філёлях. Цікавы шлях. Які цікавы шлях. І вось, дарэчы, калі не так давно мне была сесія з псіхолагам, я не буду гэта сароміцца, я звычайны сучасны чалавек, я таксама ўсё абмяркоўваю з псіхолагам, не ўсё там. Гой! Вось яна задала пытанне, кім ты марыла стаць у 12 гадоў?
То бок ніякага выбара для дзіцяці выглядае як прыкладці. Ну так, а як дзіцяці можа ведаць, што яму патрэбна? Тут сістэма, сям'я, дзе ёсць бацька, ну, мабыць, ёсць дзяды. Калі павінны быць спецыялісты, які дапамагаюць зайсці свой шлях у жыцці. А хто гэтымі спецыялісты павінны быць? То бок, это павінны быць нейкія федэральныя, ну ладно, не федэральныя, а унітарны чыноўнік, які будзе спускаць усё ад цэнтра. Ці як? Ну, по типу, відавочна, што дзіцяці, канешне, можа захацець стаць, не ведаю, якім-небудзь там велізарным псіхолагам, але цалкам гэта будзе звычайна проста марнаванне свайго часу і грошаў. Ну, хаця відавочна, што гэта не падпадае пад некага спецыяліста, якое гэта распавядзе, што патрэбна станавіцца псіхолагам. Па не ведаю. Самы лепшы спецыяліст гэта бацькі. Але бацькі бываюць, як ты казаў, розныя, і не ў кожнага ў жыцці добры лёс, так кажам. Некаторых людзей лёс заўсёды будзе дрэнным, што б яны не рабілі. Щоб яны, якую б яны адукацыю не атрымалі, якой бы у них бы код не быў бы культурны, альбо відавочна, што гэта ўсё сводзіцца да генаў. Калі у цябе дрэнныя гены, то ты будзеш рабіць дрэнныя учынкі. Але цалкам гэта так і патрэбна. Але ўсё ж такі, калі чалавек робіць дрэнныя ўчынкі закон сваіх дрэнных генаў, то калі б ён рабіў бы для нас бы добрыя ўчынкі, змог бы ён выжыць, напрыклад, і проста бы загінуў бы, не аставіў патомства. Поэтому все ж такі не патрэбна быць нейкіх такіх вось, як ты выразіўся, прыгонаў, сялян. Я просто правда не ведаю, як это, хто гэтым спецыялістам павінна быць, акрамя як бацькі, бацькоў. Ну, як такіх спецыялістаў ніколі не будзе у тваім жыцці. В узросце. І я кажу наставніку. То бок, все гэтыя спецыялісты будуць горш. І я тады марыла быць настаўніцай беларускай мовы і літаратуры. Я ганаруся, што я адпрацавала 2 чвэрці па размеркаванню. Так што гэта ўжо такі падмурак у мяне быў закладзены. Цікава наконт адпрацоўкі ў школе. Ты працавала? Так. Беларускамоўнай ці агульнамоўнай, скажам так? Я ўжо нават не памятаю. Гэта быў Чечерскі раён. Ну, здаецца, таксама беларускамоўная была. І ты выкладчыкам была беларускай мовы і літаратуры. Як моладзь? Ужо ў той час, гэта калі было? Які год? Гэта быў 12-й год. 12-й год. І вось як былі справы ў школе ў стаўленні моладзі да беларускай мовы ў школьныя часы? Ну, вось гэта тое ж самае, што і ў мяне, таму што гэта была вясковая школа. Там у 10 класе быў толькі адзін вучань. Там ось у 5 класе ці ў 6, там, 5-6. І ў іх таксама пачатковая школа была беларускамоўна, там садок беларускамоўны. Гэта я патрапіла ў тую ж сістэму, якую Няўдала патрапіў. Гэтаму стаўлена, калі паважаюць настаўніка, то паважаюць мову. Я нават на калідоры размаўляла на беларускай мове, заданні хатніх, там, сёння нават памаглі увечары патэлефанаваць, запытаць, я не начала, мы не памятаем, што там у нас якое заданне было хатняе, я ім заўсёды на тэлефон адказала на мой. Быў прыклад, і, нармальна. Ну, то бок, тыя дзеці, якія растуць у гэтым асяроддзі беларускамоўным. Дарэчы, гэта сапраўды добра, што яна казала ў школе па беларускай мове, таму што ёсць настаўнікі, якія кажуць і па-расейску, па-за урокамі. Это павінны быць і бацькі, і грамадства, і, магчыма, сапраўды нейкі чыноўнік. Это павінны быць і бацькі, і грамадства.
Ну, то бок, а не вельмі ли гэта велізарная абшара, грамадства і чыноўнік? То бок, адкуль патрэбна ли грамадству ты, напрыклад, ці альбо я? Я маю адчуванне, што не патрэбна грамадству ты альбо я. Цалкам грамадства і так добра будзе без мяне альбо цябе. Ну, ладно, без мяне. Не будем все ж таки переходить на личность, на особы. Ну і па тыпу. А адкуль чыноўнік ведае, што патрэбна... Ну, чыноўнік ведае толькі, што патрэбна рабіць для падзяржэння, як будзе. Для того, каб краіна існавала. То бок там патрэбна нейкія, не ведаю, гоі, які будуць працаваць на заводзе. Патрэбна нейкія гоі, які будуць працаваць у школе. Патрэбна нейкія гоі, які будуць працаваць, я не ведаю, яшчэ дзе-небудзь. Ну і то бок, чыноўнік будзе толькі вось гэтай спецыяльнасці прапаноўваць. Гэтаму грамадства, але яшчэ пра будучыню. А ты так упэўнены, што грамадству патрэбен? Так упэўнены, што... Ладно, грамадство, напэўна, судзім грамадства, да, я не ведаю, жыхароў нейкага месца. Па тыпу, ці патрэбны ли гэтаму месцу нейкі таксіст? Ну, напэўна, патрэбен, але ты ж можаш быць не толькі таксістам. І я не упэўнены, што твои бацькі захочуць, каб ты працаваў асноўнай працай таксістам. Ну, але калі так, то... Не, мозг зламаўся. Прабачце. Калі так, то... Ну, гэта твоя праца будзе асноўнай. То бок. Вот і ўсё. То ўсё ж такі патрэбна адрозніваць працу часную ад... Маё меркаванне, што кожны... Маё меркаванне, што кожны чалавек адзіная каштоўнасць любой краіны. Ну, адзіны чалавек не каштоўнасць любой краіны. Гэта брэд, гэта... Існуюць папуляцыі людзей. І трэба глядзець па меншай меры на сем'і людзей. То бок, адзінка гэта сям'я. Не ведаю, твоя, ну, адзіная сям'я просто. Это найменшая адзінка. То бок, сям'я можа маць свой бізнес, сям'я можа маць свою тэрыторыю. К сям'е можа быць добрае становішча з другімі сем'ямі. То бок, калі адзін чалавек загаварыў з другім чалавекам, это не азначае, што ў них палепшылись стасункі паміж сем'ямі. Это можа прывесці да палепшэння стасунак паміж сем'ямі. Але цалкам гэта не абавязкова. А можна піць, сядзець без працы і не несці ніякай каштоўнасці. Ну... Навошта несці хоць нейкую каштоўнасць? То бок. Гледжачы, каму каштоўнасць? Можна і нікому не несці каштоўнасць, можна несці каштоўнасць самому сабе. Ну і ўсё ж такі піць не трэба. І таксама відавочна, што працаваць таксама патрэбна не якой, ася, ну нават і якой можна папрацаваць, калі ты так хочаш. І калі ты здольны працаваць толькі якой, тады ты можаш працаваць якой.
То бок, уся сям'я працуе сякой. Ой, спаліў зноў. Ну, то бок, канечне, ёсць нейкія выпадкі, што, напрыклад, што будзе, калі там не будзе ніякіх медработнікаў у нейкай, не ведаю, месцы, што ўсе проста загінуць і... Але, ну, гэта... Заўсёды знайдзецца такой, які будзе працаваць на медработніка і атрымліваць. Хаця, ну, насамрэч, напэўна, добрую зарплату адносна Беларусі. Але ўсё як это хуйская праца. Ладно. Нешта я уже заблыталіся. Точнее, так заблытался я. А то я уже згарэў. Тут ніякого вентылятора у мяне няма. Сядзець у Пінску. Я таксама згубіў думку. Я просто, што... Ўсё. Добра паразмаўлялі. Можам глядзець відэа. І мне сорамна карыстацца мовай. Не. Я ось падзяляю настаўніку на два тыпы. Ты, якія карыстаюцца... Типу я полностью согласен с тым, што я не маю ніякай усталяванай думкі, і большая частка маёй думцы просто ўзята з іншых думак, як я стараюся зрабіць нешта з гэтых думак адзіны. Цалкам гэта не так уж і дрэнна для майго ўзросту, але, конечно, было бы лепей маць адзіную карціну мира, а не розныя прызмы. Карыстаюцца мовай толькі на уроках мовы, і тыя, якія жывуць гэтым. Вось ты і моя настаўніца бывалая да гэтага другога адносяцца тыпу, якія жывуць на мове. І вось гэта цудоўны прыклад. Паказаць там моладзі ці дзецям, што, скажам так, настаўнік адносіцца да гэтага не як да прадмета, а як да сэнсу жыцця, можа так мовіць. Ну, так і ёсць. І бярозка таму пацверджанне, што яна з'явілася ў маім жыцці, я лічу не выпадкова. І гэты беларускамоўны перыяд зноў распачаўся ў маім жыцці. Так, мы ідзем паступова. Ты адпрацавала 2/4, далей ты сказала, што тебе быў 9-гадовы рускамоўны перыяд. Так, і пасля яго? Ну, пасля яго пачаўся беларускамоўны. Беларускамоўны. Што? Не ўпэўнены, што ёсць нейкая адзіная карціна міру. Ну, маць адзіную карціну мира гэта добра для... Ну, па тыпу, карціна мира заўсёды змяняецца. Але ў адзіным моманце патрэбна мець хоць неяк незламаную карціну міру, неяк разбітая люстэрка. Але ўсё роўна, ну, з цягам часу гэтая люстэрка будзе трохі змяняцца, так кажам. Трохі будзе чалавек праз яе бачны па-іншаму. Рознымі поглядамі. Ну, так-то это відавочна. Што цалкам я не... Калі погляды змяняюцца, то змяняецца... Хаця... Калі змяняецца погляды, змяняецца і пиздёж. Вот што я хачу адказаць. І праца... Прабачце за лаянку. У часопісы Бярозка. Давай крыху пройдземся па часопісу Бярозка. Увогуле, распавядзі невялічкую біяграфію, як-то біяграфію, гісторыю гэтага выдання, гэтага часопісу, якія мэты ён перад сабой ставіць. Бярозка гэта лічыцца зараз адзіны беларускамоўны часопіс для падлеткаў 12+. Ён грамадска-палітычны і літаратурна-мастацкі. Паэтаму вось у нас і змест, ён падзяляецца. Калі у нас у нумары прыкладна там 10-12 матэрыялаў, мы падзяляем там адзін гэта навіны нейкія, сучаснае жыццё, потым літаратура, мастацтва, ну нават палітычныя агляды у нас ёсць, таму што мы зараз ствараем кнігу да стагоддзя Бярозкі, і вось мы такія гістарычныя экскурсы, яны таксама з палітыкай звязаны, мы такія робім невялікія агляды. Побачыў свет гэты часопіс пад іншай назвай, гэта быў снежань 1924 года, і ён называўся беларускі піянер. Далей было іншае беларускі піянер. Добрая назва. Кастрычніку 29. Ну хоць не беларускі пукавдых.
2009 ўжо, ну, то бок раней не было такога паняцця як галоўны рэдактар. Было такое паняцце як рэдакцыйная калегія. І вось калі яна ў беларускім піянеры ўзбуйнілася, іх там стала прыкладна 5-6 чалавек, у іх погляды не сталі супадаць, яны вырашылі размежаваць эту рэдакцыйную калегію і стварылі два Іскрыліча і піянер Беларусі. Піянер Беларусі, які пасля стаў А раніцай. Дрыгавічы? А іх спытаць забылі? Забылі спытаць Палішукоў. Зоркай і гэтак далей. А Іскрыліча яны ўжо потым Ого, там падкаст на Твічы такое яшчэ не сустракаў. Ты аб чым? трансфармироваліся ў чэрвені 45-го года менавіта ў Бяруску. І з гэтага часу мы выходзім пад такой назвай. Першапачаткова ён быў штотыднёвым, потым 2 разы на месяц, і мы зараз выходзім 1 раз на месяц, як з чэрвеня 45-го. Так мы гэта ўсё захавалі. Ну і раней, можна так сказаць, заснавальнікам і выдаўцом была піянерская арганізацыя Беларусі. Потым гэтыя выдаўцы мяняліся, і зараз выдаўцом часопіса Бярозка з'яўляецца Дом прэсы. У структуру Дома прэсы ўваходзіць яшчэ і вось рэспубліканская газета Зорька. Вось 2 сродка масавай інфармацыі. Ну і вось у снежні мы будзем ужо ладзіць 100годдзя. То бок у вас будзе нейкая святочная Окей. Я укажу вам гэтую хрень. І пагляджу, што гэта за канал. О! Это некі невядомы. Цікава. Некі яшчэ адзін ЛГБТКЮ беларуска мовы. Тобто украінска. А, нет, это беларус. Пробачце, это сам поставил так беларуская і украінска. Ну, карацей, я... Тут 158 шау подписано. І 1 прагляд. Праглядальнік. Окей, перайдзем да гэтай хрэні. Пробачце за мінус контент, але хочу гэта паглядзець. Просто реакція на... Много. Але такой типу досвід був. І у мене навіть... Як быццам Рашкоў у другім месцы. Але яны нават выпускалі... Альбо гэта той же самы пакой? Камера? Налепкі яны дасылалі і так далей. Карацей, Павернута, пагорнута. гэта магчыма, што можна сказаць. Таму гэта Не, ну, гэта клёва. дарэмная як бы ідэя. Вось. Не, гэта клёва вельмі гучыць. І, дарэчы, калі гэта па нейкай беларускай міфологіі, я, напэўна, нават і ведаю, што за зборнік, хаця могу і блыты, таму што у меня просто была калісьці ў Беларусі кніжка, звязана з беларускай міфалогіяй, але там хутчэй такая каля навукова... Я што не ведаю, што напісаць у чат. Я просто напишу прывітанне. Чаму б не? Міфалогія роднага краю называлася. Вось, яна зараз у Мінску, правда, знаходзіцца, вось, у аднаго, скажем так, чалавека. Да. Здаецца, А так... гэта не яна. Мне патрэбна нейкі кантэкст, то гэта такая. У меня таксама ёсць адна кніга па міфалогіі, але гэта не яна, на жаль. Ну, таму що агулам, ну, такія кніжкі я ось люблю збіраць пра міфалогіі і гэтак далей. Вось, правда, у меня іх зараз няма ад слова зусім, але калі б у меня былі бы нейкія такія, скажем так, альманахі, назовем гэта так, то я бы гэта быў бы вельмі рады. Вось, таму што іх, прынамсі, можна прыгожваць. Я не бінарныя асобы, што? What the fuck? Я, конечно, ведаю, што гэта, я знаходжуся, але... А, боже... Чисто теоретично я можу тобі... Ти ось Ладно, сказав про этот виш. зборники, Тут так прийнято. Я можу тобі такое порадити. Типу, ну, потім уже, гэта просто не до теми, але, типу, ну, гэта беларуская Я не падтрымліваю. наколькі яе зможна, типу, ну, моманты дасылання пошты і так далей, гэта пытанне іншае, але я можу табе порадіць, і табе цябе гэта можа зацікавіць. Бо гэта якраз такі зборнікі звязаныя з больш не прям міфалогіяю, а больш такое напісаць у чаце, блин. звышнатуральнае, скажем так. Я не падкажу гульнявы стрімер. Не, ну, дарэчы, я быў бы максімальна, скажем так... Ну, цяпер гэта гульнявы стрімер на поўную ставку, а на чвэрць ставкі just chatting, размовы.
зараз мы засяродзімся больш на пытанні звязаныя з рэлігіяй. Окей. Тыпу ці Так какие надо поглядеть правила, а то батька не забанится. гульня, Маем дзе гибкий процесс. згадваецца Так само гибкий працоўны Ну, графік. дарэчы, калі б было бы сфармулявана праз то, што ці лічыцца, скажем так, кожная гульня, дзе ёсць магія рэлігіі, то я тут мог бы падыскутаваць вельмі доўга, так? Таму што ўсё ж такі дзе вера, вось тут ўсё ж такі я вымушаны сказаць так, чаму? Таму што калі глядзець на гэта выключна акадэмічна, то за уплыву протестантизма... Так, у меня клавиатура находится... Отвергнул ритуалистику... Где у меня клавиатура? Так, у своей критицы католицизма, так? Адбылося такое, что протестантизм звёл само паняццё рэлігіі да паняцця веры, то бок рэлігія ёсць вера без гэтага дзейнаснага фактара, так? Вось, і пасля гэтую тэйк просто пакляцем ці і 15 стагоддзя, яка бачыце наогул мяне. Як веру адасобіць, напрыклад, ад магіі, як не веру, нейкі такія, кажам так, практыкі. Вось, і таму, калі мы бачым, кажам так, адразу рэлігійнага пачуцця нават у тых жа НПС-аў, у гульне, і то бок калі яны кажуць я веру, то мы маем, кажам так, справу нават не з самой рэлігіяй. Дарэчы, цікава, ці Рашкоў стрыміць? Я просто не ведаю. Вось мне адрозніваць метадалагічна. Стрым ідзе? Напэўна, не, але зараз надо паглядзець, што там у Смоўжа. Ідэю аб рэлігіі у гульне, то, як гэту рэлігію аб гульне успрымаюць і спавядаюць НПС-ы, як гэта успрымае гулец у самой гульне, Так, дзе тут Смоўж? кам'юніці гульцоў Кам. паміж сабой абмяркоўваюць і гэтак далей. Кам. Тут атрымліваецца як такі сваё наперо. І гэта накладае пэўную складанасць. Таму у гульнях, дзе мы бачым праяву веры персанажаў ці нейкіх рэлігійных ідэяў як узору, мы кажам, там ёсць выява рэлігійная. Щоб ведаць, як канал Смоўжа называецца, то он выбраў гэты сімвалы, якія нельга знайсці ў Ютабе. Я там нейкія пашыраныя сімвалы у назве канала. Добра, вяртаючыся да моманту з магіяй. Тыпу, ты сам пачаў гэта, таму я не ведаю, тыпу... Які гэта сакрэтны этэр, як я разумею. Мне, ну, у тым ліку, у тых гульнях, у якія я гралі, браць на той же, я не ведаю... Ой, окей, чат не чытаем, як я разумею. Дзе, ну, мы возьмем Origins, бо я гралі толькі ў Origins, што там, мне здаецца, як і ва многіх медыа, мне здаецца, магія, ладно, все, ходім отсюда. Асабліва больш з выгнанцамі. Я спадзяюся, у яго хаця б уключаны вот, бо будзе дрэнна, калі просто стрым сыдзе ў вялікай вежы, хтанічную яму. Мерапрыемства, я так разумею. Окей, мы вяртаемся да Тарашкевіча. Святочне мерапрыемства і наогул мы складаем такі зараз план, а мы будзем праводзіць шэраг круглых сталоў, будзем абмяркоўваць, адзін будзе бярозка збіраць сяброў, таму што ў нас у сістэме сродкаў масавай інфармацыі вось захавалася такая іерархія беларускамоўная. У нас і сёння выходзіць часопіс «Вясёлка», ён лічыцца 6+, чытачы і аўтары, далей бярозка 12+, і маладос 16+. Ну і плюс запросім яшчэ, конечно ж, беларускамоўную звязду, Лім і вось такія нашыя профільныя, больш падобныя да нас сродкі масавай інфармацыі. Другі круглы стол мы плануем ладзіць з музеямі Беларусі. Вельмі перамяжоўваецца наша аўтарская лінія з музеямі, таму што Янка Купала, Якуб Колас, Так, окей. Елгілевіч. Усе гэтыя зоркі нашай беларускай літаратуры, яны пачыналі друкавацца з бярозкі. І вось, дарэчы, Владзімир Краткевіч, першыя свае казкі, ён таксама друкаваў у бярозкі. То есть, з кожным пісьменнікам, з кожным музеем кожнага пісьменніка мы маем нейкія такія лініі супольныя. Па гэтаму мы таксама будзем запрашаць музеі да наша. Колькі там это ідзе? Окей. Пастраем сёння 3 гадзінкі. Калі што. Так што
Уже не так шмат засталося. до нас на свята, і ось будем так абмяркоўваць, як нам все ж таки закалавіцца на пастаяннай аснове. Таму што ў сацыяльных сетках мы анансіруем і мерапрыемствы адзін аднаго, але трэба нейкі больш такі дэтальны і прафесійны праект. Ну, напрыклад, там якая-нибудь аўтарская рубрика. Ну слухай, 100гадовая гісторыя часопісу гэта насамрэч цікава, таму што 100 гадоў захоўваць, скажем так, стылістыку і працаваць, ну гэта реально круто і Ну, мы файна. розныя. Мы вось зараз аналізуем наш часопіс за 100 гадоў, мы шмат працуем на Ой, пробачце, у меня тут- Так, якая розніца? Каб ты ведаў, што кожны нумар, ну амаль Окей, кожны, всё які ёсць у фондах нацыянальнай бібліятэкі, яны Можете побачыць хаця б. сваю сістэму. Я прыходжу зараз там з флешкай, Экран і, мой. загружаю там 15-20 наших нумароў, і за гэта плачу толькі 6 рублёў. Зараз у нас ужо свой архіў бярозкі, таму што мы там наспампавалі, што хацелі. І гэта дазваляе вось так мабільна хутка працаваць, аналізаваць наша выданне. І выданне цалкам адрозніваецца. Беларускі піянер гэта іншае выданне, Іскрыліча іншае. Нават бярозка 45-го там і 40, ну там 8-го гэта таксама Ну, розныя. зразумелая справа, што ж ну часы розныя, змяняюцца рэдактары, змяняецца нейкая накірунак, але я маю на ўвазе тое, што ён ну захаваў сваю назву і ў прынцыпе галоўны ўплыў на аўдыторыю. То бок, ну вось як ты кажаш, 45-го года мы выйшлі на тое, што мы выдаемся один раз на месяц, друкуемся і тое, што у нас ёсць там 3 аддзяленні, там весёлка 6+, бярозка 12+, і маладосць. І вось Не, гэта пераемнасць, калі стварылася, я не ведаю. Ну, это просто сродка масавай інфармацыі Беларусі, якія беларускамоўныя. ну галоўнае, Цяжка ўсё ж такі без таго, як пра што там напісана ў гэтых часопісах. што у вас То, мабыць, там і захавалася сапраўды ёсць нейкая цікавая інфармацыя. А мабыць, гэта проста нейкая сорам, нейкія смецце. Звычайна, якое прадукуецца. назва і тэматыка, Так, грамадскі, мастацкі палітычны, часопіс. літаратурны, мастацкі часопіс. Вось. Так. Што ўваходзіць у абавязкі галоўнага рэдактара на цяперашні час у часопісу «Бярозка»? Ну, гэта ўсё, потому што ў нас толькі 3 адзінкі у У рэдакцыі. вас 3 чалавекі працуе. Ну, гэта 3 поўныя стаўкі, можна так цалкам сказаць. Так. Але яны там дробняцца, на палову стаўкі у нас 2 Так, зноў мінус рэдактара, тысяч. на палову стаўкі дызайн, вёрстка, 0,25 гэта карэктура. Так як часопіс выходзіць адзін раз на месяц, мы хутка робім друкаваную версію. Але ў нас таксама свая стратэгія, мы не дубліруем контент. Мы не дубліруем друкаваны, і заўсёды ён стаецца унікальным і ў друкаваным выглядзе. То есть яго нельга больш Ну, то бок тое, што надрукавана, не будзе ў Окей, значит, это означает, что просто у меня минус чат чамусьці. лічбавым варыянце. Так, не будзе ў лічбам, ён толькі будзе ў PDF-версіі часопіса, і можна набыць за 2 рублі. В сацыяльных сетках мы можам зрабіць максімум нейкі анонс, мы робім анонс. Ну, Двич, дарэчы, цікава працуе, потому что нельга выставіць битрейт больше, чым 6000. Поэтому у меня стрым на этапе таксама 6000 битрейту ідзе. І по типу я спадзяюся, калі хто-небудзь зойдзе на мой этап, ён не вырве сабе вочы ад якасці контенту. і таксама у нас у кожнай сацыяльнай сеткі Хаця тут нема ніякіх. Это ж не гульня, поэтому якая розніца? стратэгія. Таксама гэта ўсё размежавалі, і тым самым мы сабе павялічылі аб'ём працы, таму што мы заўсёды ствараем унікальны контент. Гэта сацыяльныя сеткі, гэта выданне адзін раз на месяц друкаванага сродка масавай інфармацыі, далей ўсе магчымыя мерапрыемствы, каб павысіць тираж, таму што тираж у нас малы, ён быў заўсёды такі прыблізна, вось мы прааналізавалі, рабілі пост в інстаграме. У красавіку мы выйшлі толькі на лідж. Твіч плануе падняць якасць, анонс быў. Ну, нават калі ён падніме якасць, то я ж не партнёр пакуль. Хутчэй усяго там патрэбна будзе альбо таварышыства, як тут напісана па-польску, альбо другі ўзровень. Як я памятаю, іх там усяго 2 альбо 3 ўзроўняў. 15-го года тиража. Ну, гэта яшчэ нормально, таму што, напрыклад, Зорка толькі выйшлі на 17-й год, таму што вось ковід таксама ўнёсак свой зрабіў адмоўны ад друкаваных выданняў. Этого я не ведаю. Таксама. Яшчэ больш адпісаліся і перайшлі в лічбавыя. Паэтаму працуем. Што зачыцца гэтых маркетынгаў усіх ходаў, гэта пісьма, лісты мы накіроўваем заўсёды нашым тэрытарыяльным выканаўчым камітэтам з просьбай дапамагчы арганізаваць падпіску. Ну, гэта традыцыйны шлях. Далей мы таксама прааналізавалі, што калі у нас добрыя прагляды ў тыктоку, у нас плюс-мінус паляпшаецца індывідуальная падпіска. Гэта больш такі забаўляльны контент. Інстаграм больш інфармацыйны, мы расказваем о дзейнасці рэдакцыі, о нашых аўтарах,
нейкія разыгранкі, апытанкі робім, каб палепшыць вось якасць нашага часопіса. А Telegram мы наогул, вось я прыйшла ў кастрычніку, а ў лістападзе мы ўжо дадалі слоган інтэлектуальны часопіс для падлеткаў. І вось Telegram мы таксама пазіцыяніруем як інтэлектуальны онлайн часопіс. Ну такое чытво, якое пашырае межы і павінна пашыраць межы падлетка. Сацыяльныя сеткі напрамую уздзейнічаюць на рост тыража адзінак нашых. То яшчэ і сустрэчы ладзім з чытачамі, падпісчыкамі. У нас заўсёды узгоднены план сустрэч у цэнтральных дзіцячых бібліятэках, гэта ў Мінску. Таксама мы распачалі ўжо выязджаць у рэгіёны. У нас уже была сустрэча з чытачамі ў Магілёве і ў Гомелі. У Гомелі мы так маштабна выехалі. Святлана, я вас не пазнаю. Што гэта? Вы неяк змяніліся за апошнія годы? Імя Леніна і ў філіалі гарадской бібліятэкі. І моя Герцена. Ось так маштабна мы прайшліся. Таксама была адваротная сувязь, ну мы задаволены. І на верасень плануем мы выехаць у Гародню. Плён ёсць, тыраж, вось я калі прыйшла ў лістападзе быў 8 асобнікаў, а зараз ужо працаваў Не смешны жарт. 1113, але ўжо на лета быў спад, і апошні у нас, здаецца, 1048 адзінак быў. Тыраж. Ну вось зараз 21 стагоддзе. Шмат моладзі насамрэч не чытае ні часопісы, ну усё ў інтэрнэце, у сеціве, сацыяльныя сеткі, і вось вы выдаеце друкаваны часопіс. Вы не меркавалі неяк там перавесці гэта ў лічбавы фармат ці штосьці яшчэ, ці вось вы, скажам так, аддадзены традыцыям, каб дзеці чыталі друкаваны матэрыял? Ну ведаеце, я ну калі прыйшла вось першы месяц, таксама у меня такая была ідэя, што вось які правда ёсць этэр можа. Што вось такі малы тыраж, малыя заробкі, малая там заработная плата і ўсё гэтак далей, таму што мы у нас так як мы з малым тыражом нас датирует Міністерства інфармацыі. Нашы ўсе гэтыя выдаткі на тыпаграфскую дзейнасць, ўсё гэта тэхнічнае абсталяванне, гэта нам павяртаецца з бюджэта. І каб мы перайшлі на самаакупаемасць, нам трэба зрабіць тыраж павялічыць да 3000 адзінак. Тады мы ўжо можам больш-менш сябе станоўча адчуваць. Па гэтаму першапачаткова вось прааналізаваў гэта вось праз месяц сам гэтую сітуацыю, я зразумела, што да, я б лепш зрабіла онлайн-рэдакцыю. Мы засталіся у гэтым сегменце падлеткавым беларускамоўным адзіным. Я ўсё ж такі лічу, что коли... Пробачьте, что я просто пропускаю все мимо ушей. Я просто трохи уже засынаю от такого якостного контента на канале Ивана Дорошенко. Падтрымлівае дзяржава, калі бярозку выпісваюць у школьнай бібліятэкі, то так і павінна быць. Ну, мы не будзем пераходзіць, мы будзем ствараць, таму што друкаваная версія гэта знак якасці адмыслова, таму што ў сеціве, бачыце, калі там нейкі выходзіць пост, у меня заўсёды жаданне пераправерыць інфармацыю. А тут стаіць подпіс галоўнага рэдактара, подпіс аўтара матэрыялу, гэта знак якасці, друкаваная версія. І калі вось міжнародныя ўсе эксперты яны скептычна разважаюць наконт захавання друкаваных версій. Карацей, як разумею, што дык пагналі далей, сапраўды. Короче, я разумею, она говорит о том, что за шмат якости, окей. Погнали. Я разумею, что она говорит, что друкованная версия мае больш типу прызнання нейкага. Так і вам патрэбна, напэўна, жыць гэтую хрень, пакуль я не знайшоў контент. Так какой же контент знайсці? Гэты феномен функцыянаваў бы пры такіх... А чаму, можа, просто камера вырабілася? Ладно. Тут нашмат больш якасны контент. Як я разумею. А які контент трэба? Цалкам патрэбен нейкі контент, просто размаўляльны, бо гэта этэр ужо не пойдзе на гульнявы напрамак. Просто яшчэ нейкае такое відэа, наконт якого можна паразмаўляць. Просто я уже устал от голоса Дорошенки. Ой. Томился. Так, какие... Дальше я могу вам ввести. Так, обмежуем себя менавіта спецыфіцыйнымі гульнямі, то... Не, я не буду выводить вам подкаст в якости Майнкрафта.
гэта будзе крынж. Ця больш крынж той, што чаму яна просто сапраўды просто лічыць сябе яны. Альбо гэта нейкі прышпіл для надбывання падабаек. Так, окей. О, Базілевічус пачаў стрыміць. Як усе пачынаюць стрыміць у гэты час. Вся. Цалкам я стрыміў апошнія 2 разы ночью на угол. Там цалкам это не подкажу. Окей, придется самому шукать. Окей, что есть с тегом беларускай, дакладней. Что будзе на этапе, калі увесці беларуская мова. Напэўна, будзе просто... Будзе маргінал Штефанов. О, Хмарка Channel. Хмарка гэта нейкая вядомая особа. Хаця стоп, яна чаму апошняе відэо 2 гады таму. І... Абыць, я TikTok працую. Я, конечно, ведаю, што яна не жыве ў Беларусі, паэтаму нельга яе залічыць да беларусу, так кажу. По типу, яна вышэй за нас. Окей, чомусь яна сапраўды зайшла з медыйнай прасторы. Цікава, чаму. А вось есть посты. А не. Ладно, як вывучыць беларускую мову? Все, глядзім. Мне гэта сапраўды патрэбна. Я Настя, і сёння б хацела з вами абмеркаваць такую актуальную тэму, як беларуская мова. Все. Як вучыць, дзе браць матэрыялы? Хіба ёсць нейкія рэсурсы? Гэта ж Не баюсь нейкія рэсурсы. Ангельская? Пра гэта я вам сёння і распавяду. Для пачатку трошку распавяду вам пра сябе. Чаму яна хотя... Просто, як разумею, яна паставіла у самом Ютубе расійскую мову замест беларускай, што гэта цалкам ей дапамагло, таму што 22 тысячи праглядаў. Але просто субтитры патрэбна змяніць. Адносіны з мовамі. У гэтым годзе я сканчваю 3 все, без субтитраў будзе. лаўрэату па спецыяльнасці перакладчык ангельскай, італьянскай і славацкіх моў. О, все, ChatGPT тебе заменил уже. На дадзены момант я валодаю 6 мовамі. Так, некаторымі вельмі добра, некаторы... Ты слухала аб тым, што Хесус набыў сябе акуляры, якія перакладаюць любую мову той же самой секунду, як твой субяседнік прамаўляе словы. Так вось. Што будзеш рабіць? Заўсёды стараюся іх па чарзе альбо паралельна падцягваць. Хаця, ладно. Я ўпэўнена, што яна знойдзе працу, знайшла ўжо працу за сваёй адукацыяй перакладчыка. Да ідэалу. І раз набывае шмат грошаў. Але ўсё роўно цікава, чаму яна не вядзе свой YouTube канал. Гэта ж вроде быў вроде нейкі вядомы канал. Конечно, не так шмат праглядывалі. Таму я як ніхто іншы ведаю, як страшна... Як і пра гісторыю. Яго не хватае, як і пра гісторыю. Контент пра мову, як і пра... Ну... Контент пра мову і пра гісторыю — это тое, што заслугоўваюць беларусы. Астатнія яны не заслугоўваюць. І з якімі праблемамі можна сутыкнуцца.
Дарэчы, калі вам цікава паслухаць пра мовы і чаму іх так Пра шмат, мовы. напішыце Ты меў на ўвазе правільна? ў каментары, я абавязкова вам распавяду. Першае, што вам патрэбна, гэта матывацыя. Навошта вы гэта робіце? Уявіце сабе, што будзе, калі вы авалодаеце мовай. Гэта будзе тое, што будзе рухаць вас, калі вам будзе лянотна альбо складана. Прычым Не, по-моему, як я разумею, толькі жанчыны могуць так разважаць, бо мне ніколі такое ў голову не прыходзіла. на пытанне навошта не адказвайце вывучыць мову. Стаўце больш канкрэтныя мэты і дасягайце іх. Напрыклад, павольна размаўляць на вось такі тэмы, альбо маць магчымасць распавесці некаму, як прайшоў мой дзень. Стаўце невялікія мэты і паступова закрывайце іх. Другі важны момант. Разбудзіце міфы ў сваёй галаве. Схільнасць, талент, пастаянная моўная серада – гэта ўсё не патрэбна. У школе нам Ну, это ўсё дапамагае. Асабліва моўная серада. казалі, вось у табе ёсць талент, І прычым дапамагае у некалькі разоў пахудшыць якасць. Павялічыць якасць, павялічыць разуменне мовы. а у табе няма. Гэта была такая фабрыка комплексаў. 137 тысяч прагляду? Ты аб чым? Ты аб маім канале, спадзяюся. Окей. Але я лічу, што калі вы авалодалі амаль адной мовай, Амаль. напрыклад, рускай, то у вас не ўсё страчана. Проста у кожнага свой тэмп, і не трэба параўноўваць сябе з другімі. Дык што ж рабіць? Или там есть нейкі стрімер з 137 тысячамі прагляду. Ладно, я просто збіўся. Такі вывучыць беларускую мову, ідзе браць матэрыял. Зараз аб гэтым і пагаворым. Першая парада – дайце мове жыццё. Пачніце Ну што гэта азначае? і укладваць у слова карцінку. Можна Я не ведаю, аж я размаўляю. Я просто размаўляю, што карцінкі. Гэта тое, што прыходзіць у голову. Так і патрэбна рабіць. дапаможа вам здзейсніць вашу візуальную... Ну, яна адразу выглядае так, як быццам яна просто перад тым, як што-небудзь сказаць, уяўляю сабе карцінку нейкую, нейкі малюнак. памяць. Пачынайце гаварыць з самага пачатку. Усё роўна з кім. З сям'ёй, з самім сабой, з коткай, з Што не папугай. хапае этого мема з Гомером, у якого этого будзе малпа, якая б'е па талеркам. Папугая. Гэта самае складанае, але і самае важнае. Ой. Так, окей, хто гэта? Пераходзім зноў у пекло. Вітанкі. What the fuck? Сапраўды 137 тысяч прагляду. Нейкі кунігас. Ладно, Конан Ю. Я буду называть его кунігасом. Окей, ну у яго нашмат больш контенту. І, як я разумею, контент нашмат якасней, чым я раблю. Так, мабыць, ён... Я лічу яго, ну, як быццам па меншай меры ліцвінам. Я просто не ведаю, жыве ён у Беларусі. Скорее всего, ён жыве ў Беларусі. Што? Точно, дакладна, я ж не без VPN. Прабачце, придется... Стрим упадзе на секунду. Так, стрим ідзе. Як я бачу, що стрим ідзе. Яшчэ нейкія каналы. Ну, гэта сапраўды нейкі вядомы, як я разумею. Стоп, я ж себе плохая с латинки. На жаль, гэта нейкі не медыйны шоу, але
Я разумею, нейкія казкі. Ён чытае казкі, што? Или што? А, ён робіць агляд на казкі? Карацей, гэта контент прыблізна такі, які я хачу рабіць. Цягам апошняга году Яшчэ і мікрафон за $1000. кожны, хто так ці інакш Гэта я разумею, чаў. карыстацца сваёй Карацей, мы ухваляем такіх чаў, але глядзець я гэта не буду. Просто... Мабыць, это і не кунігас ніякі. Трэш-смэш. Окей, як я разумею, асноўны канал гэта трэш-смэш? Стоп. Трэш-мэш. Фак. А, так это нейкі вядомы чаў. Так это вядомы чаў нейкі. Толькі ён помер. Ну ладно. Окей, гэта не ніжэйшы інтэрнэт. Я нашмат на ютубе ведаю якого гадоў 7, напэўна. Окей, гэта нейкі высокі інтэрнэт, так званы, з ўплывам нізкага інтэрнэту. Прыклад, ёсць Вось гэта відавочна нізкі інтэрнэт. шмат чатаў з беларусамі па ўсім свеце. Прапануйце каму-небудзь размовы What the па-беларуску, fuck? не ведаю. Глядзім новае відэо. Адразу лайк. Ты цягнік пропусціш мой, я далёка за гарой. Чуеш, як гудзе свісток на сотні міль, на сотню міль, на сотню міль, на сотню міль, на сотню міль. Ці ти чуєш, як гудзе на сотню міль? Так, і все, хопіць. Ну... Плюс вушы, плюс вушы. Раз на ты Так, это яшчэ што такое? тыдзень. Самае галоўнае, думайце на гэтай мове. Можна, напрыклад, Думайце. Думайце і разважайце. каментаваць свае дзеянні. Напрыклад, зараз налью сабе гарбату, паем, а потым буду адпачываць. Цалкам атачыце сябе мовай. Зрабіце мовай вашага тэлефону беларускую, напрыклад. У меня польская. Можна зрабіць стыкеры, налепкі са словамі і вешаць іх паўсюль. Напрыклад, у Насамрэч, я не ведаю, наколькі гэта працуе, выглядае так, як быццам. Не. тэлеграме можна ўключыць такую функцыю, якая будзе вам перакладаць усе паведамленні на абраную мову, напрыклад, на беларускую. Так, гэта пакуль што не аўтаматычная функцыя, і трэба заціскнуць гэта паведамленне і выбраць перакласці, але аспонь нечу, як гавараць славакі. Фалоўце блогераў, каб і ў соцсетках у вас Ну, яно працуе, у слоўніку з'явіцца зноў з новых. Так. А як пачаць? Не. Што? Што гэта за спасылка? Это спасылка, видимо, за мои СМИ. А, это та же самая. Альбо не. Я трохи заблытался уже. Але пачаць гаварыць не дапаможам. Ну так. Просто... Да, напэўна, лепей гаварыць і проста кожны дзень добавляць па некалькі слоў. Не тое скапіяваў. Я цалкам так і рабіў, то бок лепей гэта рабіць, напэўна, пры перакладзе з ангельскай на беларускую, і тое, што не зразумела, праз Google перакладчык або штосьці такое.
Я, правда, перастаў так рабіць, але гэта цалкам трохі дапамагае. О, это яшчэ нейкі. Сэр Ліцвін. Чаму гэта першае слово, якое я пабачу? Гэй. Стоп, геймерскі. Ладно, прабачце. Я нешта не зразумеў. Окей, ну гэта мой канкурэнт, як я разумею, он таксама стрыміць гульні, дакладней, записывае гульні. Я б ён, конечно, стрыміў гульні. І цалкам камусьці падабаецца. Стоп, гэта яна? Ой, прабачце, гэта, як разумею, яна ўсё ж такі. Мізгендеринг. Шановні геймерки і геймери, вітаю вас знову на каналі. У нас нова серія. Нейка мілфа. Восьмая вже, мені здається. Новий фіч нам. Гэта я разумею контент. І нават хтосьці гэта глядзіць. Наш шмат паведамленняў. Ладно, подписывайся. Лайк. Падабайка дакладней. Один год тому. Да, хотя у меня трохи нейроарта от штрих... От штор... Короче, нейроарты мне бы отштрыхнули от прагляду. Але цалкам гледачам-то падабаецца. Нейроарт чамусьці. Конечно, ладно, я разумею, что нейроарт лепей за Paint. Поэтому тут разные способы. What the fuck? Який чорта танковий лор? Окей, ладно. Такі апошнія серії 1 місяць тому. Окей, цікаво. Беларускамоўны інтэрнэт сапраўды. Ну ладно, я хотел сказать існуе, але як існуе. Ён просто ёсць. Так, окей. Кожны дзень Бо яшчэ канкурэнт. Так, давай сюды. Ягоны хутар. Ну гэта чаў я глядзеў. Да, гэта чаў, это Рудзі жа. Ці не Рудзі. Не, стоп. Я, правда, насамрэч не глядзеў Рудзі, але магчыма гэта Рудзі. А Катя поливае зямлю просто. Ага, гэта Рудзі. Не ведаю, адкуль я знаю яго. Але гэта, як ведаю, самы вялікі гульнявы блогер, так кажам. Короче, подписываемся. Так, Рудзі. Ён нешта выпускае, нават прагляды вышэй, чым у сярэдні. Яшчэ, як я ведаю, у меня там нейкі патрыён бешаны. Як я памятаю. Правда, як я разумею, не праглядзіш. Я не ведаю, як праглядзець, колькі ён зарабляе. Окей. Ён цалкам робіць усё правільна. Забойца кансоляў. Зрабіў савецкую Беларусь. Што? Усяго 1 300 000? Як на гэта можна выжыць? Прайшло амаль 30 маіх гадзін. Нават монтаж ёсць. Монтаж.
Це самий правильний блогер всього беларускага інтэрнэту. Ён жа і самы звычайны насамрэч. Ні ти. Это мы усялякія такія геі, усялякія такія зумеры. А вось гэта проста паглядзіце на гэтага мужчызну. Як такого можна не ухваляць? Так, яшчэ адзін яго канал. А, гэта адзіная яго праца? А. Так это кароль жыцця. Мае свой асобную хату, мае жонку і мае заробак. Ён, правда, жыве ў Беларусі, як разумею, але як быццам ён нічога такого не знімае. Што можна ўплываць на ягоны стан, так кажам. Окей, тоджі. Так, это, по-моему, мой самый галоўны канкурэнт, як я разумею. Ось гэта самы галоўны канкурэнт пакуль. Окей. Тут як-то... Тут неяк пуста, але... Это ж нам падабаецца. Это смута, што? Это смута? Ладно. Чаў гуляю ў смуту. Чамусь, за чымсьці. А, ну ён зараз і стрыміць, гэта не смута. Стоп, это... Стоп. Что это за лишильник прыніжэнняў? Мінус стрым на ютабе. 12, блядь. Пам'ятаєте, як я флеймів на Replaced? Ось, блядь. Курва, нельга так робіть, ви, зробіть у моба, який, сука, двойку, у байткод засуну, курва. Привіт, Корна, я не стану. Паза. Окей. Гэта нейкі вядомы стрімер, карацей. Мабыць, ён заслуговує, каб я падпісаўся на яго на твічы. А, ён настріміць, як ты і казаў. Адправа. Цяпер мне трэба яшчэ выставіць, як гэтыя пліты ўплываюць адна на... Это гульня ад беларускіх распрацоўшчыкаў. У мяне у тым жа накірунку рухаецца пятая, а другая і... Ой, четвертая, другая і пятая у опозит. Так, гэта Готыка першая, ремейк. Другая і пятая, а гэта у сейм накірунку. Окей. Але рухаю другую. Цікава. Третя опозит, пятая дыш. Хаця гэта зноў жа гульнявы стрымер, як я разумею. То бок ніякага інтэрактыва з чатам не прадбачыцца. Так, 3, 1 і 5. У адным накірунку. Канешне, напэўна, ёсць і аматары проста глядзець і слухаць, як хтосьці гуляе. Адзін з якіх з'яўляецца сам я. І націскаеце кнопочку Solve. Все. Усё. Бо я... І бляха, тут 25 рухаў трэба зрабіць, каб вырашыць вось такую галаволомку. Якіх гэта нейкі сайт па адкрыццю сейфаў, замкоў. Херата з замкамі, што людзі проста зрабілі сервіс. Ламаць адмычкай можна, канешне. Яны ламаюцца. Калі, без скіла, там, 2 разы ты робіш штосьці не тое, і адмычка ламаецца. Окей.
Ну, Блейд 2, окей, Райд, подписываемся. Блейд 5. Окей, ладно, скончим на сёння стрым. 22 гадзіны. Я ўжо трохі стаміўся. Ну, гледачы, што маецца на ўвазе? Гледзячы, што маецца на ўвазе. Я просто не ведаю, ці стрыміць ён толькі гульні, ці нешта яшчэ. То бок, як я разумею, ён стрыміць гульні, якія прыдаслаюць яму. Цалкам падпадае пад інтэрактыў з чатам. Таму цалкам, напэўна, агонай нішы, хаця, я не ведаю, што такое ніша. Красивый, добрый стример. Так, я не ведаю, чаму я не падпісаўся на яе. Окей, все, скончваем. Так, цябе мы не падпісваемся, ты загінула чамусьці. Окей. Скончваем стрым. Наступны стрым будзе, я не ведаю калі, але калі ён будзе, то будзе ў 19 гадзін зноў жа. Магчыма, ён будзе заўтра, магчыма, ён будзе паслязаўтра. Паглядзім. Я не ведаю, мабыць, я напишу «Дякую за стрим, добраноч». Да-да, так. Мабыць, я напишу самому твічы, калі будзе наступны стрым, там, дзе распарадак стрымовы, ці неяк так. Карацей, пакедава, ББ. Як тут спыніць стрым? Неяк так.